Вітаю ўсіх, добрый дзень. Сёння у нас пятнічны стрым. Сёння мы займаемся не самай звычайнай рэччу. Мы будзем не гуляцца, мы будзем займацца перакладам. Гэта не зусім гайд, але збольшага ўсё ж такі я з нуля буду перакладаць Disco Elysium, буду з нуля тлумачыць, што як гэта працуе, нават з інструментаў, якімі карыстаюся, дзе іх спампаваць і як іх спампаваць. То бок я літаральна буду рабіць амаль усе дзеянні. Вось, так што, у прынцыпе, вы пабачыце літаральна з нуля, чым будзем займацца зараз, яшчэ патлумачу, яшчэ пакажу. Я спецыяльна гульню абнавіў да яе самага стандартнага стану. Мы гэтым, дарэчы, будзем даволі часта карыстацца, бо калі будуць нейкія праблемы, нам патрэбна будзе абнаўляць яе назад, таму што мы зрабілі нейкую памылку і будзем гэтым займацца, эксперыментаваць. Ось. Хутчэй за ўсё, я штосьці забыў таго, як гэта робіцца, таму што прайшло ўжо там колькі 3-4 месяцы, калі я разбіраўся арыгінальна, і некаторыя рэчы я ўжо не раблю, некаторыя рэчы раблю рэгулярна кожны тыдзень альбо там часцей. Ось, так што будзем пакрыху я ўсё пакажу, буду рабіць яшчэ свае нататкі, таму што я збіраюся з гэтага потым пераўтварыць у гайд, напісаць гайд на гэтую тэму. Вось, мне як звычайна трындзець і рабіць прасцей, чым пісаць аб гэтым. Ось, таму так і будзе. Вітаю ўсіх, вітаю Вячаславіч, вітаю Рэгана, вітаю Єський гаспадар. Вось, давайте зараз пакрыху пачынаем. У нас 3 гадзінкі будзем гэтым займацца прыкладна. Я сюды пакіну. Няхай будзе вось тут дзесьці. Спадзяюся, не, давайте можа трошки. Я думаю, можа улеву, не давайте улево низ, там злева зверху можа быць карысная інфармацыя. Ось, добренько. Давайте, што я планую? Я планую заняцца перакладам вось гэтай старонкі. Тут выбар архетыпа і, у прынцыпе, гэта адна з самых, скажем так, комплексных сторонак па тэксту, таму што тэкст тут розны і трошкі з розных месцаў. Вось, ну, амаль з розных месцаў, там адзін файлік, калі гэта спойлеры. Вось. Але тут ёсць і тэкстурачкі, і у нас ёсць, ну, то бок у нас тэкстуркі, гэта вось гэтыя кнопкі, гэта тэкстуркі, і розныя тэксты, і яшчэ з'яўляючыся гэтыя менюшкі, гэта ўсё ёсць, як бы, так? Таму мы гэтым займемся, канкрэтна вось гэтай старонкай. І я яшчэ, можа, хуценька пакажу потым прыклад, як выглядаюць дыялогі. Яны літаральна мала чым адрозніваюцца ў гульне ад гэтага, але, ну, каб вы таксама бачылі, што дыялогі вось яны тут. Для таго, каб это ўсё працавала, нам паспатрэбіцца яшчэ шрифты. Гэта можа заняць, шрифты могуць рэальна заняць вельмі шмат часу. Таму я баюся, калі мы не будзем паспяваць, я, можа быць, менш шрифтоў запакую проста як прыклад. Бо я жадаю яшчэ паказаць, калі атрымаецца, калі паспеем, я пакажу, як у нас гэта выглядае. Таму што наш, ну, як бы для таго, каб нам было зручней перакладаць, было шмат крокаў зроблена на працягу 4 месяцаў, і яно значна прасцей ўжо для нас, як перакладчыкаў, ну, як бы, яно выглядае значна прасцей, для нас значна менш дзеянняў патрэбна рабіць. Ось, ну, там, аўтамагічна ўсё адбываецца. Вось. Добра. Я пачну, давайте, гэта быў уступ. Я думаю, з чаго бы нам пачаць, так? Давайте агульна я раскажу пра тое, як працуе гэта ўсё. Давайте я ўжо, можа быць, выйду з гульні. І захоп экрана переключу на просто экран. Так, ось так павінна быць. Ёсць? Ёсць. Добра. Чым будзем карыстацца? Нам патрэбны інструменты і ўвогуле давайте падсумаванне. Глобальна, як выглядае пераклад любой гульні. Зараз пачнём з глобальнага, агульнага і даволі відавочнага, але, ну, давайте ўжо, ну, так, просто па кроках разбірацца. У нас, гэта мой нататнік, я буду ў ім пісаць, давайте яго так прычэпім. Вось. Што-небудзь вам прыгожае бы хацелася бы паставіць, а то будзе... Сёння будуць толькі файлы, літаральна будзем з ім больш вазіцца, і таму гэта будзе не тое, каб супер цікава, ну, там, візуальна. Ось, я не ведаю, як вам весялей гэта зрабіць. Давайте па пунктах. Каб перакласці любую гульню, вам патрэбна глобальна 3 крокі. Ну, глобальна. Вельмі умысна, так? Першае, гэта дастаць тэкст. Да што ж такое? Ось. Дастаць тэкст з гульні. Вам патрэбна яго нейкім чынам яго дастаць адтуль. А вам патрэбна яго змяніць
То бок перакласці альбо рэдагаваць, альбо штосьці, ну, вам шмат аперацый. Гэта доўгі пункт, ён вельмі доўгі, але, ну, суперважны, так? Трэцяе, запакаваць назад, ну, засунуць назад у гульню. Засунуць назад у гульню. Падавалось, ну, пачынаем з простага, з агульнага. Гэта, як бы, можа быць супервідавочна, але, спадзяюся, вам зразумела, так? То бок, у кожнага пункта ёсць шмат нюансаў. У некаторых гульнях гэта складаней, у некаторых гэта прасцей, ну, по-рознаму. Так, давайте гэта ўсё закрываю, это вам не патрэбна. Вось. Гэта, так, вось так і пакінем. Вам спатрэбіцца з кожным пунктам працаваць і працаваць. На кожную гульню ёсць свае асаблівасці, кожная гульня працуе па-свойму і ёсць свае нюансы, ёсць розныя рухавікі і іншае. Але мы сканцэнтруемся на... Ну, у нас будзе абмежаванне, мы ведаем, якую гульню мы перакладаем. І што вам, калі вы пачынаеце, вы жадаеце перакласці нейкую невядомую гульню, давайте для гэтага прыклада возьмем. Вы бярыце тую гульню, якая вам больш за ўсё падабаецца, якую вы гатовы сядзець і перакладаць. Можа так здарыцца, што нейкі з пунктаў з гэтых трох будзе занадта складаны. То бок, ну, тэкст яшчэ, ну, з тэкстам, з другім пунктам, насамрэч, ўсё плюс-мінус зразумела, як бы мэта перакласці, і там ужо нюансы свае з'яўляюцца, так? Але вас будзе цікавіць і тэхнічная яшчэ частка. Тэхнічная частка можа стаць месцам, дзе вас яна можа спыніць увогуле на гэтым шляху. Таму, першае, калі вы жадаеце зрабіць пераклад поўнасцю з нуля, абярыце гульню, якая падабаецца. Потым у вас будзе момант даследавання. Вам патрэбна адказы на пытанні, які рухавік у гульні. Гэта вельмі самае асноўнае пытанне, якое у вас будзе. Самыя папулярныя рухавікі гэта Unreal Engine 5, Unity па папулярнасці, так, гэта два самых папулярных. Потым ідуць усё менш і менш. Godot, па-мойму, увогуле там не вельмі складана падаецца з перакладамі, але не ведаю Godot, выбачаюся, з ім трошкі прапушчу. Вось, гэта тры такіх агульных рухавіка агульнага прызначэння. Яны, ну, Unreal Engine і Unity, яны больш пайгейм. Ну, ёсць шмат розных рухавікоў, для кожнага з іх ёсць свае падыходы. Ёсць кастомныя рухавікі, якія належаць нейкай кампаніі, і гэта іх распрацоўка. Там ужо пачынаюць свае нюансы. Калі вы абралі гульню, то на Unreal Engine 5, на Unity, на Godot, на што-небудзь такое папулярнае, вы можаце знайсці гэта ў інтэрнэце, вы літаральна шукаеце. Вось, пошук у вас можа заняць шмат часу. То бок вы можаце, напрыклад, вы шукаеце... Так, да гэтага яшчэ дойдзем. Вы шукаеце, як мадыфікаваць гэтую гульню. Таму што, па сутнасці, чым вы будзеце займацца? Вы будзеце займацца моддингам гульні. То бок вы будзеце мод рабіць. І вас будзе цікавіць, якая інфраструктура ёсць у моддераў у гэтай гульні. Вам патрэбна знайсці кам'юніці тых, хто займаецца гэтым моддингам. Хутчэй за ўсё вы знойдзеце на такіх сайтах, як Nexus Mods, штосьці ўжо гатовае, так? Ну, вось, напрыклад. Раз уж такая справа. Так, напрыклад, Nexus Mods у нас ёсць пара абсалютна розных гульнях, і некаторыя гульні мадыфікуюцца значна прасцей, чым іншыя. І вас будзе цікавіць вось такія сайты, на якіх хаця бы вы можете паглядзець, як гэта выглядаюць моды туды, так? Усе моддеры займаюцца, гэта вялікая кам'юніці, даволі падтрымліваючая кам'юніці. Вы можете знайсці сабе нават людзей проста, ну, як бы паспытаць моддераў, яны гатовыя будуць дапамагчы. Ну, людзі бываюць розныя, яны вас нахрен могуць паслаць. Вось, але вы можете паспрабаваць знайсці сабе кагосьці, хто можа трошкі чагосьці патлумачыць канкрэтна для гэтай гульні. Ёсць форумы, для кожнай гульні ёсць людзі ствараюць свае форумы і займаюцца моддингам і абмяркоўваюць яго там. Так што, калі у вас агульны рухавік нейкі, як Unreal Engine 5, Unity альбо Godot, то вы хутчэй за ўсё знайдзеце агульныя матэрыялы, якія расказваюць для любой гульні. Вось, калі у вас будзе нейкі там асаблівы рухавік, то вы хутчэй за ўсё вам прыйдзецца шукаць кам'юніці, канкрэтна што кам'юніці зрабіла для канкрэтна гэтай гульні. Вось, такое магчыма. І калі моды існуюць на гэту гульню, гэта значыць, што хтосьці зрабіў ужо інструменты. Інструменты вам спатрэбяцца, бо рабіць гэта з нуля абсалютна будзе вельмі складана і шмат працы. І гэтым я вам не рэкамендую займацца, калі няма такіх інструментаў, калі няма модаў, калі моддерскага кам'юніці проста не бачна нідзе, вы ў самым складаным хардкорным рэжыме зараз.
То бок вам прыйдзецца разбірацца, як працуе рухавік гульні і самастойна гэтым усім займацца. У ідэале знайсці, калі гэта ваш першы праект, у ідэале знайсці тое, што перакладаць проста. Тое, дзе высокая падтрымка кам'юніці, у ідэале падтрымка распрацоўшчыкаў, і вы паможаце паглядзець, можа быць, вы абярэце іншую гульню за гэта, так? У выніку вы абралі гульню. Вы знайшлі інструменты, так? Да што ж такое? Знайсці інструменты. Інструменты і кам'юніці. Ну, ідэале кам'юніці. Ну, альбо і то, і другое. Вы, звычайна, вы адно з другім знойдзеце. Калі будзеце шукаць інструменты, вы знойдзеце кам'юніці. Вось. І вы ўжо, у прынцыпе, з гэтымі інструментамі на палове дарогі, каб дастаць тэкст гульні, так? Вы можаце пайсці выкарыстаць гэтыя інструменты, як людзі кажуць, і гэта і зрабіць, так? Мы будзем займацца, ну, наш прыклад сённяшні, гэта Disco Elysium. У нашым выпадку гэта адказ на гэтае пытанне, гульня, якая нам падабаецца, адказ у нас ёсць. Нам вядомы рухавік Unity у Disco Elysium, а гэта значыць, што тое, што мы сёння будзем рабіць, яно будзе вельмі падобна для, ну, шмат у чым падобна да любой гульні на Unity. То бок вы можаце, ну, там будуць свае нюансы ў кожнай гульне, таму што кожны распрацоўшчык сваё робіць у любым выпадку, ва ўсялякім выпадку у вас будзе трошкі, гэта розныя гульні, розныя трошкі па-рознаму раскіданы тэкст, так? Але агульна вось мы. Нам вядома, нам патрэбны будуць інструменты. Інструменты вы падбіраеце пад канкрэтны рухавік, таму што, ну, гэта будзе залежаць ад рухавіка. У нас ёсць адказы на гэтае пытанне таксама. Ну, я іх ведаю, я падзялюся зараз і пакажу, дзе іх знайсці. Для Unity існуе. Давайте, каб гэта у нас у нотацыі заставалася. Для Unity існуе два вельмі самых карысных, якія знайшоў інструменты. Гэта Asset Studio. Альбо Unity Studio. Зараз мы яго знойдзем яшчэ раз, і, можа, назву я памяняю тады. І другі, гэта называецца жудасна UABA. Гэта вельмі важна. Unity Assets, по-моему, Assets Bundle Extractor. І нас канкрэтна цікавіць версія Avalonia. То бок ён UAB і як бы А у канцы. Ён у мяне нават ёсць, ось тут вісіць. Ён нават час ад часу называецца ось так ось у мяне, напрыклад, называецца ён. UAB Avalonia. Вось, жудасна карацей. У чым сутнасць? Ну, назва перакладаецца экстрактор Unity Asset'аў. Avalonia — гэта ўсяго тэхналогія, каб на большую колькасць платформ можна было гэтую прыладу запусціць, і яна больш новая. Ну, то бок ёсць, ну, я зараз патлумачу і пакажу, чым там розніца ад звычайнага экстрактара. Ну, вось. Avalonia — гэта чэл зрабіў яшчэ на аснове гэтага яшчэ сваю версію. Вось. Давайте пойдзем за гэтымі інструментамі. Гэта ўжо вядома, я ўжо знайшоў іх, і пошукам як бы займацца не патрэбна, таму калі вам патрэбна, вось Unity, бярыце гэтыя два, вы, у прынцыпе, знойдзеце тое, што вам патрэбна. Я зараз пайду іх шукаць у інтэрнэце, таму што Asset Studio. Спасылачкі я закіну яшчэ ў чат. Ну, мне насамрэч, вось, у мяне спасылка старая засталася. Вось он, Asset Studio. Давайте адразу, можа быць. Дакладна Asset Studio, я не праблытаў яго з іншым інструментам. Зараз зайду у пераклады. Так, Asset Studio. Вернемся назад. Не пераблытаў. Добра, памятаю штосьці. Asset Studio. Розніца інструментаў. Давайте так. Asset Studio дапамагае шукаць асеты. Усё. Ён больше нічога... Ён можа даставаць асеты, але часта ламаецца. Ну, у Disco Elysium канкрэтна там праблема нават даставаць, дзякуючы яму асеты. Вы калі нават і дастанеце нейкі асет, ён будзе альбо не поўны, альбо, ну, там, напрыклад, ён просто не дастанецца поўнасцю. Вось, дапамагае, але можа дапамагчы шукаць асеты, таму што у іншым інструменце гэта не дапамагае. Давайте тэрміналогія яшчэ, я забегаю трошки наперад. Асеты, давайте, што это такое? Асеты — гэта усе матэрыялы гульні. Гэта матэрыялы гульні.
І вось так мы будзем іх і называць. Гэта нашы матэрыялы гульні, якія мы ў ёй шукаем. Нам патрэбна ўсё ў гульне, як будзе гэтыя асеты, тое, што выкарыстоўваецца ў гульне, то бок, напрыклад, тэкстуры, гэта будзе знешні выгляд персанажаў, партрэты якія-небудзь, тэкст таксама туды жа ідзе, гульнявыя аб'екты, ўсё падобнае. То бок усё, што з'яўляецца аб'ектамі ў гульне. Не гульнявая логіка, гэта важна. Мы будзем, ну, у асетах звычайна знаходзіцца толькі тое, што інструменты гульні. Тут можа варта было бы ўвогуле распавесці пра моддинг агульна, і таму што моддинг бывае розны і ёсць як бы розныя ўзроўні моддинга. Вось мы будзем займацца самым простым, гэта замена існуючага матэрыяла ў гульне на іншы матэрыял у гульне. Давайте можа варта адступленне такое зрабіць. Мы вернемся да асетаў і інструментаў зараз. Я вось нават сюды скокнуў. Моддинг увогуле моддинг. І у яго нават мне падаецца неяк павінен быць моддинг ось так. Што з моддингам? Ёсць як бы вы можете падыходзіць да рознага. Класіфікацыя гэта вельмі ўмысная і проста прыдуманая, але давайте ад простага да сказанага. Самае першае, што самае простое можна зрабіць у моддинге гульні? Замяніць ужо існуючае на нешта іншае. Замяніць існуючае на нешта іншае. То бок, напрыклад, у гульне ёсць фігурка галоўнага героя, так? Мы замяняем яе на CJ з GTA, ну, San Andreas. Вось, ты, хто ведаюць, гэта рэгулярна гэта мод накідваецца, гэта самы просты ўзровень. Вось, то бок вы ведаеце, у вас ёсць мадэлька, вы замяняеце гэту мадэльку на іншую мадэльку. Альбо вы замяняеце тэкст, які ёсць, на іншы тэкст. Гэта самы просты ўзровень, то бок у гульне застаецца, як бы ўсё, структура гульні не змяняецца, усе аб'екты застаюцца на сваіх месцах, проста нейкі аб'ект становіцца іншым аб'ектам. Вось гэтым мы будзем сёння займацца. Гэта тое, што нам патрэбна, мы будзем гэтым займацца. Гэта наш узровень сёння. Другі па складаней. Дадаць у гульню таго, чаго там не было. Дадаць у гульню штосьці, чаго там не было. Але гэта значыць, што, напрыклад, у вас было ёсць, і там могуць быць свае складанасці. Напрыклад, у гульне ёсць зброя, так? Ну, каточкаў, зараз. Напрыклад, ёсць у гульне набор зброі, так? І вы дадаеце, напрыклад, Skyrim, так? Ёсць зброя, і вы бярэце і дадаеце сваю зброю, якой ніколі там не было. Вось. Альбо новага персанажа, які там стаіце, з якім можна паразмаўляць. Вы дадаеце штосьці, чаго ў гульні не было з самага пачатку. То бок, вы дадаеце новы аб'ект, ён як бы на аснове тых аб'ектаў, якія ўжо ёсць у гульне, то бок нічога надзвычайнага ў гульні не адбываецца. Але пры гэтым вы змяняеце трохі логіку як бы гульні ў сэнсе таго, што геймплей на штосьці змяняецца. То бок, яно дадае нейкі элемент, якога там не было. Альбо беларускую мову асобнай опцыі. Так, і, дарэчы, я гэта планую, яно можа быць, я гэта зраблю. Таму што я пакуль на гэтую тэму не калупаўся у Disco Elysium, але я бы хацеў гэта зрабіць. Толькі гэта па складанні будзе. У гэтага ёсць свае праблемы, і там свае даследаванні асетаў прыйдзецца рабіць. Я бы гэта зрабіў, калі тэкст у нас поўнасцю гатовы. То бок, калі мы поўнасцю зрабілі ўвесь тэкст, калі ў нас усё ўжо добра, і мы забілі на яго, а гэта адбудзецца вельмі не хутка, так, то тады можна падумаць наконт такога элемента. То бок дадаць яе як дадатковую опцыю. Вось. Зараз у прыярытэце тэкст. Шчыра, лепей тэкст зрабіць нам і потым займацца гэтым, таму гэта не ў прыярытэце, але я вельмі жадаю. Гэта ўвогуле мой найлепшы варыянт. Мне вельмі непрыемна было прыбіраць бы любую мову ў гульне, якая існуе, і я бы хацеў мець канкрэтна беларускую опцыю. Па-першае, гэта відавочней, зручней і не так праблемна. Дарэчы, нагадалі, можа быць, у модах трэба замяніць на... Я зараз зразумеў самую відавочную рэч. У гульне трэба гішпанскую, там, дзе надпіс гішпанская, трэба замяніць проста на беларуская. Будзе прасцей абіраць гэтую опцыю тады. Я нешта настолькі гэта відавочна і тупа, што патрэбна гэтым заняцца ў бліжэйшы час. Бо мяне, я думаю, што людзей вельмі збівае, калі яны спампоўваюць, і яны не прачыталі на модзе, што канкрэтна дзе яна знаходзіцца. Яны не могуць не знаходзіць беларускую мову. Я толькі зараз зразумеў, што ёсць простое рашэнне для гэтага. Без неабходнасці дадаваць новую гэтую самую. Без неабходнасці дадаваць новую опцыю, як бы.
Але гэта можа зламаць гульню. Ну, дарэчы. Калі шчыра, мы можам сёння гэтым пакалупацца і пашукаць. Я, па-моему, бачыў гэты спіс моў, мы, можа быць, сёння гэта і зробім. Толькі прыярытэт сёння... На сёння асноўная мэта — гэта паказаць вам, як перакладам займацца, так? І ёсць трэці ўзровень моддинга, які увогуле касмічны. Гэта нешта ўжо выше палёт, карацей. Глядзіце, якая справа. Першы ўзровень, хутчэй за ўсё, ёсць ва ўсёй гульне. Ну, ва ўсёй гульне. У любой гульне, хутчэй за ўсё, вы знойдзеце магчымасць таго, каб замяніць існуючае на нешта іншае. Гэта можна. Амаль у любой гульне, ну, хутчэй за ўсё, у вас праблемаў не будзе. Другі ўзровень вы, можа быць, не зможаце, вас можа не атрымацца зрабіць увогуле. Ён некаторых гульнях гэтая частку немагчыма проста рабіць. Ну і не любы аб'ект вы зможаце дадаць, дарэчы. Я прыводзіў прыклады Скайрыма, таму што там рэальна можна, у цябе ёсць ужо аб'ект зброі, і зброі там шмат, і яна часткова генеруецца. То бок вы без праблем можаце стварыць зброю, і гульня нават не заўважыць гэтага. Вам патрэбна проста дадаць яе там жа, дзе іншая зброя. І яно будзе працаваць. Але калі ў гульне кожная зброя гэта унікальная рэч сама па сабе, як гульнявая механіка, напрыклад, я думаю, што зброю у гэтым самым, не ведаю, ну якую-нибудь гульню, напрыклад, дзе зброя кожная просто супер унікальная, нават не падобная на іншае. Вось там і старая гульня. Хутчэй за ўсё, там яно зроблена кожная паасобку, і новую дадаць будзе вельмі складана. Так што вы можете другі пункт як зрабіць, так і не зрабіць. У вас могуць быць просто не атрымацца, гэта тэхнічна. Вось. І трэці ўзровень, які хутчэй за ўсё не атрымаецца не ў ніякай гульне, гэта замяніць геймплейныя элементы. То бок нейкую геймплейную механіку замяніць на зусім іншую. Далёка не ўсе гульні такое падтрымліваюць. Далёка, амаль ніякія, можна сказаць. Вось, калі вам такая магчымасць ёсць у гульне, гэта цудоўна, але гэта можа быць вельмі складаны, нават калі гэта магчыма, гэта можа быць вельмі складаны элемент, так што вы можете вельмі шмат часу там просто прадзялбаць. На транспорт Icon Deluxe атрываецца 900, дзякую вялікі. Дарэчы, сёння будзем круціць рулетку, але пазней. Так, вітаю, колькі гульняў за сёння ўжо перакладзе? Ну, прыкладна 300. Перакладу, звычайна, гэтага не патрабуе. Так, але я увогуле сказаў пра моддинг. Ну, пераклад гэтага не патрабуе ўвогуле, але мы як бы нагадваем, мы займаемся як бы... Такацьку мяне кот палюе на мушку, божа. На муху нейкую, там нешта, матыль нейкі паляцеў. У мяне зараз сносіцца. Вось, гэта для пераклада гэта ўвогуле не патрэбна, але я вам проста агульна кажу пра моддинг, таму што мы займаемся моддингам, насамрэч. Ну, як бы мы займаемся канкрэтным як бы тыпам моддинга. Мы заменяем одно на другое, то бок мы займаемся моддингом, у прынцыпе. Вось. Добра, вяртаемся назад на нашу тэму пра асеты і інструменты. Два інструмента. Гэта Asset Studio, які дапамагае шукаць асеты. І вось гэты жудасны UABA. Ён, дарэчы, давайте я просто напишу яго як UAB, вось гэты Unity Bundle, Unity Asset Extractor Bundle Extractor, таму што мае веды, ну тое, што я зараз кажу, гэта можа састарэць. Так? Зараз я патлумачу, як гэта працуе і чаму вам важна ведаць, як называецца па тыпу арыгінальная штука. Калісьці чел зрабіў экстрактор для Unity асетаў, так? Каб у Unity можна было спакойна іх замяняць. Ён зрабіў яе, але закінуў у 22-м годзе. Больш новых версій няма. І яна ўжо састарэла. Яна не можа, не ва ўсіх гульнях вам будзе даставаць асеты, але для гульнян больш старых яно можа падыходзіць нармальна, ніякіх праблемаў. Вось. Справа ў чым, што кам'юніці зрабіла яшчэ, кожны зрабіў сабе сваю яшчэ, шмат версій з'явілася, якія выкарыстоўваючы як бы вось версію 22-го года, пашыраюць яе, паляпшаюць і выпраўляюць некаторыя хібы і дазваляюць працаваць з больш новымі гульнямі без праблемаў. Плюс інтэрфейс паляпшаны. Адна з такіх, гэта якраз такі UAB Avalonia. Вось, яна падтрымліваецца ўсё яшчэ, але калі вы знойдзеце момант, што вы заўважыце, што, нешта няма, Avalonia не абнаўлялася вельмі даўно і нейкая праблема,
то нам прыйдзецца, ну, возьмите ды пашукайце, можа быць хтосьці яшчэ зрабіў свой варыянт Unity Asset Bundle экстрактор, так што вам можа быць пашанцуе, вы знойдзеце яшчэ кагосьці, хто працягвае працу і развівае гэтую ідэю. Можа быць хтосьці зрабіў сваю палепшаную версію Авалоніі, ну і гэтак далей. То бок, ну, з-за таго, што код даступны ўсім, усе могуць гэтым карыстацца. Найвышэйшы клас гэта сюжэтныя моды, там усё і новы тэкст, і новыя аб'екты, і геймплей можа быць. Так. Ну, то бок, гэта праўда, але зноў жа, нават у гэтым ёсць свае нюансы, то бок сюжэтныя моды, у некаторых гульнях іх складаней дадаць, у некаторых прасцей. Напрыклад, у гульнях тыпу Скайрыма, дзе яны зрабілі свой падыход для масавага штампавання квестаў, то значна прасцей. То бок, вам патрэбна для таго, каб у Скайрыме, напрыклад, дадаць штосьці, вам патрэбна дадаць новую лакацыю, ну, на якую можна перайсці, то бок вам патрэбна замяніць адзін асет літаральна зямлі, так? Альбо пераход, напрыклад, націснуць і данжык там перайсці, гэта новая лакацыя свая, якая таксама там штампуюцца лакацыі гэтыя, яно зроблена іх шмат, і там вельмі просты падыход да гэтага. Вы ў такіх гульнях можаце шмат дадаваць, таму што распрацоўшчыкі для сябе рабілі зручна. Яны рабілі так, каб ім было зручна дадаваць шмат. Вось. І таму ва ўмысным Скайрыме вам будзе прасцей дадаць лакацыю, вам будзе прасцей дадаць туды NPC, новыя прадметы. Геймплей, хутчэй за ўсё, не, але зноў жа, геймплей штука такая, і вельмі умысная ў гэтым сэнсе, таму што вы можете там скарыстацца нечым, што ўжо ёсць у гульне, і трошкі мадыфікаваць гэта. Вось. Вось, Моравінд на рухавіку Oblivion. Гэта вельмі моцна. То бок, ну, зноў жа, глядзіце, у Oblivion ёсць усе інструменты, каб ствараць NPC, тэрыторыі, лакацыі, дадаваць яшчэ якія-небудзь рэчы туды, розныя свае прадметы, вы можете замяняць там, рабіць свае тэкстуркі. То бок, гэта гучыць як магчымая задача. Заклёны, самая боль, мне падаецца, заклёны і сістэма прампоўкі. Вось гэта самае складанае будзе у... Ну, акрамя колькасці, разумееце? Складанасць я мераю складанасцю, а не колькасцю. У гэтым выпадку, таму што пытанне таго, наколькі гэта тэхнічна магчыма. Вось, і наколькі гэта будзе складана зрабіць у сэнсе таго, каб увогуле гэта было магчыма. Я думаю, калі яны там мод робяць, больш за ўсё, гэта сістэма, я так і не паглядзеў гэта мод, дарэчы, больш за ўсё, я думаю, праблема ўзнікае з сістэмай прапампоўкі і гэтым самым, і заклёнамі. Потому што некаторыя заклёны просто нават не... Ну, просто ты не можаш нармальна паўтарыць, калі гэтага рухавік не падтрымлівае. Скайрым на альтэрнатыўным рухавіку Моравінда. Не халеры сабе. Ну, да, даунгрейд такі. Увогуле, PS2, PS1, PlayStation 1 дегрейд не Oblivion, гэтага Скайрыма, уявіце сабе. Ладно, ідзем далей, жарты жартамі. Два інструменты. Вяртаемся да іх. Два інструменты я паказваю. Гэта GitHub. Яны ў вольным доступе. Вы можете зайсці на GitHub. Ой, блин, я не то націснуў. Не, да, гэта чел, які зрабіў. Так, вось гэта у нас. Asset Studio. Вы можете трапіць на гэтую старонку, таму я паказваю вам адсюль. Вас будзе цікавіць, калі вы трапілі на такую старонку. Вас будзе цікавіць рэлізы. Вось гэтая вокладка, вось тут справа знізу. Заходзіце ў рэлізы, і тут, у прынцыпе, можна ўсе рэлізы, так? Усе рэлізы, калі выкладаліся, у Asset Studio вось 22-го года рэлізы, і іх можна там паглядзець таксама, так? Нас будзе цікавіць zip-файл які-небудзь, які... Блин, я не памятаю, вось гэта, по-моему, .NET 6. Ну, у прынцыпе, любы вам падыдзе, спампоўвайце яго. Вам, хутчэй за ўсё, прыйдзецца ўсталяваць яшчэ дадаткова бібліятэкі .NET, але я рэкамендую просто пашукайце по тыпу .NET Libraries, просто усталюйце. У мяне ўжо такі ёсць, дарэчы. Ну, у мяне гэта ўжо усталявана, і выдаліць я гэта не вельмі жадаю і буду, але можа запусціцца просто так, ну, у залежнасці ад таго, што у вас зараз на кампе усталявана. Блин, у мяне там дзесьці ён халердзе зарыты. Давайте спампую яго, просто спампую як ёсць. Так? Ёсць загрузкі. Ось он. Я распакую яго літаральна тут. Ну давайте зробім сабе папку, будзем сёння рабіць быццам бы з нуля поўнасцю. Прылады ўсе буду кідаць. Давайте. У мяне тут ёсць дыск Elysium. Давайте я тут паблізу сярод гулен зраблю папку спецыяльна для стрыма. Translation Stream. Ось так будзе. У нас папка.
Закіну сюды гэты Asset Studio, ён можа спатрэбіцца, я пакажу яго крыху, але гэта шчыра не самая асноўная штука, якой я карыстаюсь. Перакласці мову можна лішавы рызык толькі ў гульне з адкрытым кодам? Не. У любой гульне. Мы зараз якраз такі будзем рабіць гэта з гульнёй, у якой не адкрыты код. Гэта зараз літаральна на ёй мы будзем рабіць. Так, вам спатрэбіцца Asset Studio. Вам спатрэбіцца вось гэты UABA. Ну, зараз гэта UABA, калі вы глядзіце гэта ў запісе і гэта ўжо састарэла. Вось. Давайте UABA просто знойдзем. Глядзіце, вось он, арыгінальны Asset Bundle Extractor, які вам не падыдзе. Вось, канкрэтна для Unity. Мы шукаем, вы можете паглядзець, глядзіце, бачыце, тут 493 форка, вось тут я зараз падкрэсліваю, вось тут у гэтым месцы. Форкі на гітхабе, гэта якраз такі версіі ад іншых распрацоўшчыкаў, якія зрабілі сваю версію гэтай штукі. Заходзім іх 493 і бачым, колькі людзі панарабілі сваіх версій, так? Ну, там іх да халеры, давайте... Ну, мы ведаем, якую мы шукаем. А чаму тут у ABI я не бачу адразу? Я бы разлічваў, што я яго пабачыў. У любым выніку, вы можете праглядзець сабе штосьці больш актуальнае. Чаму тут толькі у нас абмежаваная колькасць? Перыяд давайте 6 месяцаў. Не? Ну, карацей, ён 10 там зарыты. Ён там 10 далёка знаходзіцца. Іх 400+. Нас цікавіць UABA. Так? UABA Avalonia. Яго шукаем. Вось гэты. Хутчэй за ўсё, так? Давайте на яго. Вось он. UABA Avalonia. Вось он наш цікавіць. Мы ім будзем карыстацца. Для open source адзінай складанасцю можа сказаць хіба што даданне афіцыйнай падтрымкі мовы. Ну так. Ну, open source праекты мы ўвогуле не разглядаем, таму што, па-першае, гэта хутчэй за ўсё будуць мелкія праекты, якія вы можете, калі у вас адкрыты заходны код, вы лёгка можете мадыфікаваць яго як жадаеце і працаўляць як сваю гульню. Там ужо пытанні правоў будуць, там не будзе праблемы нешта змяніць. Дарэчы, ідзем далей. Я просто пераключаюся і гэта можа блытаць. Рэлізы, зноў жа, ідзем у рэлізы, ідзем, бяром самыя апошнія. Калі ён быў у нас? У 24-м, у канцы 24-го года. Ідэальна для нас. Тут ёсць дзве версіі. Вось для Windows у нас ёсць версія, яе і забяром. Так? Давайте я захаваю, якраз таки я ўжо папку сабе стварыў, так? Давайте пойдзем, дзе яна там? Мне Translate... назваў уже. Translate Stream, вось. Захавалі туды. Давайте яшчэ гэтую же папку я сабе прычаплю, каб я яе бачыў заўсёды, потому што нам сёння скакаць паміж папкамі прыйдзецца актыўна, вельмі актыўна. Я яе зараз прычаплю на Quick Access, вось сюды будзе тут. Добра. У выніку у мяне ёсць два інструмента, абодва давайте сюды і закінем. Покажу іх абоіх. Калі у вас яны не запусціліся, вам патрэбна хутчэй за ўсё усталяваць бібліятэкі .NET. Зноў жа, шукайце .NET бібліятэкі libraries у інтэрнэце, усталёўвайце сабе па максімуму і будзе вам усё ў парадку. Вось, зноў жа, можа быць яшчэ які-небудзь нюансы, але хутчэй за ўсё у вас будзе не хапаць патрэбнай бібліятэкі. Вітаю, Метайгорый. Так, гэтая... Яны нам уже не спатрэбяцца. Вось у нас ёсць Asset Studio. Давайте з яго, таму што я яго сёння хутчэй за ўсё адчыню толькі адзін раз. І ўсё, мы амаль карыстацца не будзем, бо я ўжо ведаю, дзе што знаходзіцца, але карысцю ад яго ёсць і асабісці ў пачатку пошука. Як ён выглядае у нас? Вось такая прылада. Давайте гэта ўсё пазакрываем. Што дапамагае, што ў яго самая карысная фішка, так? Дзеля чаго вы хутчэй за ўсё прыйдзеце і сыдзеце адсюль пасля гэтага. Load folder, загрузіць цэлую папку у гэтай вось, у гэтую прыладу. Ідзем у наш дыск Elysium, гэта літаральна гульня дыск Elysium, яна ўсталявана, каб вы разумелі. Праз GOG, гэта версія гогаўская, вы можете са стымоўскай тое ж самае зрабіць, вам патрэбна папку, у якой ляжыць гульня, так? Гульня ляжыць, просто сабе ляжыць, нікога не кранае. Мы бяром цэлую папку, нават, давайте не яе, а канкрэтна ў ёй ёсць дыскадата. Давайте, нават, каб яшчэ блытаніцаў не было. Можа, зараз я на 2 рады дадам больш гэтай блытаніцы. Зайду
сабе ў гэтую папку і пакажу, як яна выглядае. Вось яна папка дыска Elysium. Вось так яна звычайна выглядае, гуглаўская звычайная папка дыска Elysium. Ёсць диско-дата. Хутчэй за ўсё гэтай самай. Хутчэй за ўсё у вас будзе называцца, калі вы робіце, зноў жа гэта распаўсюджваецца тое, што мы зараз робім, толькі на гульні, якія на рухавіку Unity зроблены. А іх да халеры, ну іх гіганцкая колькасць і шматлікія праекты зроблены на Unity. І мы разглядаем далей поўнасцю з гэтага моманту. Ну, у прынцыпе, калі я пачаў казаць пра інструменты, я ўжо ведаю, які рухавік, я выкарыстоўваю інструменты, якія выкарыстоўваюцца для гэтага рухавіка. Калі вам патрэбна нейкі іншы рухавік, то вам прыйдзецца для гэтага рухавіка шукаць свой падыход і займацца сваім. Але мы працягваем, ну, канкрэтна з дыска Elysium. Вось, тут ёсць дыска-дата. У Unity, у прынцыпе, даволі часта, калі б у мяне была нейкая гульня, каб я памятаў, Firewatch, по-моему. Бачыце, Firewatch таксама на Unity. Бачыце, зайшлі мы ў Firewatch. У яе ёсць Firewatch дата. Hollow Knight дата. Гэта 3 гульні на Unity, так? Што ў мяне можа ёсць? Void Bastards таксама на Unity. Так? Гэта гульні, якія мы гулялі. Гэта ўсё гульні на Unity. У іх ёсць звычайна, яны называюцца, яны фармуюць свой праект, ну, назва гульні і штосьці там ніжняе падкрэсліванне дата. Звычайна проста скончваецца на дата. У дата будзе ляжаць усе файлы гульні, якія рэальна з'яўляюцца асетамі і карысныя для вашай мэты. Гэта, кстати, падтрымлівае камандны радок. Было б зручна трыкаць скрыптары вымання запакоўкі з рэдактара. Не зусім. Ну, я табе скажу, гэта канкрэтна не зусім зручна. Ён і так ужо максімальна зручны. Ты карыстаешся ім для пошука, і табе для пошука патрэбна разумець, што адбываецца. Карацей, бяром гэты дыска-дата і абіраем папку ўсё. Ён возьме ўсю папку і пройдзецца па ўсіх асетах у гэтай папцы. Так? У вас можа гэта працэс заняць даўжэй, бо, ну, там даволі шмат, можа быць, гульня і больш, і менш, і в залежнасці ад кампа, і гэта па-рознаму. Вось. Камандны радок, можа быць, і ёсць, але мне падаецца не. Па-першае, па-другое, я кажу, што тут няма не той, каб шмат ты можаш аўтаматызаваць у гэтым сэнсе. Тут ёсць экспорт і імпорт і іншае, але там не настолькі моцна яно запаволівае працэс. Скажам так, ты праводзішся больш з іншымі штукамі. Але радок быў выкарысны, я не шукаў яго. Мне неабходнасці не вельмі ёсць, бо, ну, як бы, я раз у 2 тыдні там пракліківаю 10 кнопак. Ось. Ладно, гэта мы да гэтага вернемся яшчэ. Канкрэтна Asset Studio, ён толькі ў пошуке нам карысны. І вось у нас ёсць асеты, якія ёсць у гульне. У гульне структура рухавіка Unity у тым, што ён робіць узроўні, то бок для ўсяго, для любой сцэны вам патрэбны ўзровень. Вы можете ўсю гульню зрабіць на адным узроўні, але гэта неэфектыўна, гэта запаволівае гульню. Лепей рабіць якраз такі як асабіста, ну, раздзяляць іх, так? Вось, для кожнага ўзроўня прывязваюцца асеты, канкрэтна аб'екты, якія знаходзяцца на гэтым узроўні. І некаторыя асеты могуць перавыкарыстоўвацца паміж рознымі ўзроўнямі, то бок асеты ляжаць асабіста, ўзроўні ляжаць асабіста. У гэтай штуке вы можете, ёсць іерархія сцэн, і вы можете паглядзець, што там ёсць у гэтых сцэнах. Там не вельмі, каб зручна было, можна было паглядзець. Але ёсць самая карысная вось гэтая рэч, дзеля яе сюды прыйшлі. Asset list. Гэта спіс, зараз з-за таго, што я запіхнуў сюды ўсю папку, у вас ёсць уся гульня на вашай далоні. Усе магчымыя асеты, якія там ёсць, і вы можете па іх яшчэ хуценька шукаць. Дзеля гэтага і ўсё і рабілася. Бяром дыялогі, напрыклад, знаходзім, і знайшлі ўсё, што мае назве дыялогі, так? Упс, не тое. Праблема з гэтай штукай, ну, з гэтай канкрэтнай рэччу, у тым, што Asset Studio канкрэтна на дыске Elysium ламаецца. І таму ён карысць мае вельмі абмежаваную. Давайте па памерах паглядзім. Ён дапамог мне знайсці... Вось гэта зараз файлік адчыняецца, ён зараз зламаецца нахрен. Гэта дрэва дыялогаў у гульні, але на ангельскай. Вось, напрыклад. Ну, ён дапамог мне ў гэтым знайсці. Можна знайсці вось дыялогі і пераклады на гішпанскую, напрыклад. Вось, ну такое, вы можете гэта знайсці. І потым у вас ёсць кантэйнер, які піша, дзе яно знаходзіцца. Вось гэтая штука ўся. Вось, і зараз мы да гэтага перайдзем, дзе яно знаходзіцца. У самой папцы, дарэчы. Ну, гэта можа не адзін у адзін супадаць папкі, такія, якія ўказаны ў самім інструменце і ў самой гульне, але ключавыя словы некаторыя можна знайсці. Я вам адразу пакажу, дзе знаходзіцца тое, што нас цікавіць, так?
Нас цікавіць Streaming Assets. Я зараз вам спойлер адразу для Disco Elysium. То бок, вы можете прасядзець вось у гэтай рэчы да халеры часу. Гіганцкую колькасць часу, я просто ведаю, што я шукаю адразу. І можна яшчэ падглядзець, ну, то бок, вы не ведаеце, дзе знаходзіцца тэкст у гульні нейкі, так? Вам патрэбна яго знайсці. У любой гульне ён можа быць хавацца дзе заўгодна. А як знайсці тэкст у Disco Elysium? Упершыню, не, я пайшоў з адваротнага боку. Я пайшоў на сайт Nexus Mods. Каб знайсці пераклады, напрыклад, гэтых самага. Вось у нас моды ёсць. Бяром, напрыклад, шукаем пераклады, хто ўжо перакладаў. Просто гэта мой падыход быў. Знайсці тых, хто ўжо перакладаў. Я знайшоў украінскую, так? Дзесьці ёсць, дзесьці была украінская. Блин, куды яна падзелася? Дзе яна? Чаму я не бачу? Як так? Гульня. Ну, высыць, гульня. Я, можа, сляпы? Вось украінская, вось она тут. Я знайшоў украінскі пераклад. Я паглядзеў, якія файлы там былі зменены. Я усталяваў яго сабе, паглядзеў, якія файлы былі зменены, і такім чынам я ведаў ужо, у якіх файлах мне шукаць, як мінімум. Пра тое, што такое asset ужо было, так, у пачатку стрима. Asset, я сабе нататкі раблю, asset, гэта, я напісаў, гэта любы матэрыял гульні. Так? Я паўтару гэта, каб вы таксама не губляліся ў чаце, бо ў асноўным гэты запіс я раблю не тое, каб ідэальным гайдам для Ютуба, а хутчэй для размовы з чатам, каб вы зразумелі як мага больш. Так? І калі вы мяне згубіце дзесьці ў пачатку, то потым вы не зможаце праследзіць, як я сюды прыйшоў, як я тут апынуўся. Я, можа, буду рабіць яшчэ падсумаванне ўвогуле, што, ну, калі мы з інструментамі разбяромся, невялічкае падсумаванне зраблю. Асетамі з'яўляецца любы матэрыял гульні. Не гульнявая логіка, то бок толькі аб'екты. Напрыклад, у Disco Elysium гэта любы тэкст, любая кнопка, любы персанаж, яго знешні выгляд, яго назва, яго месцазнаходжанне, як выглядае лакацыя, дзе што можна ўзаемадзейнічаць. Гэтыя аб'екты, яны з'яўляюцца асетамі. Як працуе сам працэс узаемадзейнічання з імі, не з'яўляецца асетам. То бок, напрыклад, мы можам з асетамі можна круціць што заўгодна, таму што яны выкарыстоўваюцца гульнёй. Яны звычайна ў гульнях проста называюцца асетамі. Некаторыя рухавікі выкарыстоўваюць іншую тэрміналогію. Гэта JSON ці нешта яшчэ. У асетам можа быць тэкстура, ну, па тыпу малюнак. Асет — гэта агульная штука. І ён не JSON, не. Ну, на сваёй аснове гэта не JSON. Ну, зноў жа, залежыць ад рухавіка. У некаторых гульнях, у старых гульнях, асетам можа з'яўляцца звычайны тэкставы файл у сваім фармаце, які быў зроблены спецыяльна для гэтага рухавіка. Вось, глядзіце. І атрымліваецца, у вас ёсць асеты матэрыялы гульні, які вы можете замяняць. Гэта у нас мы абмяркоўвалі наконт таго, які ўзроўні ёсць асеты, вы можете замяняць на любой, калі існуе асет, вы можете замяніць яго на свой асет аналагічны. І гэта мы сёння будзем займацца, да гэтага яшчэ дойдзем. У выніку я ўзяў украінскую гэту самую лакалізацыю. Я зайшоў у файлы, можна, калі ласка, мне паглядзець. Так, ну давайте спампуем яе. Я павінен залогініцца. Я не жадаю логініцца зараз, таму што я, на інкагніта і вось гэта ўсё. Давайте так, карацей, я вам адразу скажу, што, у прынцыпе, вы можете самі зайсці і ў файлах. Можна праглядзець? Праглядзець змест файла. Глядзіце, ёсць 3 файла змененыя у украінскай перакладзе. Шрифты, малюнкі, так і называюцца, і локетс. Мы шукаем, я знайшоў гэтыя файлы ў гульне і з ім пачаў працаваць. У нас, напрыклад, у беларускай ўжо ёсць больш файлаў. Напрыклад, я спецыяльна для гэтых самых, для партрэтаў, дарэчы, версія з партрэтамі яшчэ не выйшла. Можа быць, я хоць штосьці вам магу паказаць тады. Ідзем у беларускую, так. У яе файлы, не, зноў жа, давайте просто файлы. Праглядаем контент, бачыце, я яшчэ замяніў раптоўна у диска дата, у мяне заменены яшчэ shared assets 1. Вось там ляжыць яшчэ замена. І замяняў я іспанскую мову. Ну вось. Так што вы можете скарыстацца кам'юніці, ведамі кам'юніці для таго, каб зрабіць сваю версію, так?
Лепей за ўсё, калі вы займаецеся перакладам, самая галоўная праблема ваша будзе хутчэй за ўсё з-за таго, што мы карыстуемся кірыліцай, вашыя праблемы будуць хутчэй за ўсё кірылічны шрыфт. Да яго мы яшчэ дойдзем, і гэта можа быць свой асабісты дыялог. Я шчыра гляджу на таймер і як прагрэсірую я па тэме, хутчэй за ўсё мы нават не паспеем шрыфты запакаваць. Я паспрабую гэта неяк умясціць з тлумачэннямі, але гэта можа заняць шмат часу, і там будзе самы майндфак, скажем. Вам прыйдзецца. Я шчыра скажу, не толькі там хапае. Дарэчы, каб вы разумелі, гэта абсалютна не зусім звязана, але каму цікава, я рабіў гэта самае. Я рабіў пераклад такім чынам, каб падтрымліваць і украінскі пераклад таксама. Я разлічваў, што яны будуць працаваць разам, але гэта не тэстую рэгулярна, я тэставаў толькі пару разоў у пачатку. Якім чынам гэта працуе? Пераклад зроблены такім чынам, каб не супярэчыць украінскаму перакладу. Украінскі пераклад зроблены штучна. Вось. І вы можаце, як гэта карацей ідэйна працуе, вы можете усталяваць украінскі пераклад і потым наверх беларускі пераклад, і яны абодва будуць існаваць адначасова ў гульне. Наадварот не працуе. Таму што у беларускай я ўзяў яшчэ украінскія літары, я дадаў у сваю версію, і я як бы падтрымліваю украінскую версію перакладу, але украінская не падтрымлівае беларускую, разумееце? І увогуле усе літары. Вось гэта праблема. Мегапазерскі ты трапна вельмі. Увогуле ўся кірыліца. У Disco Elysium ёсць раздзяленне, як мы зараз пойдзем якраз такі да гэтых файлаў, давайте пойдзем да іх адразу. Streaming Assets, то бок я гляджу. Streaming Assets, Asset Bundles, Windows. І у нас ёсць шрифты Fonts, Images і Lockets. Так? Давайте у Lockets гэта тэксты. У нас, я спойлеры, гэта тэкст у гэтым самым. Яны могуць ляжаць у абсалютна іншым месцы ў вашай гульне, якой вы зацікаўлены рабіць. Вам прыйдзецца знайсці гэта альбо асет-менеджерам, альбо чымсьці яшчэ, альбо тым жа UABBE экстрактарам, карацей. Вось гэта доўгая назва, Авалонія, карацей. Экстрактар Авалонія. І глядзіце, што ў нас адбываецца з тэкстам у гэтым самым. Тэксты раскіданы па файліках. Арабскі, кітайскі, французскі, нямецкі, японскі, карэйскі, польскі, партугальскі, расейскі, гішпанскі, традыцыянальны кітайскі, турэцкі. Гэта файлік, які я тут сам пакінуў, гэта маё. Выдалім яго нахрен. Калі ты ўзяў украінскую версію, скуль ты ведаеш, што яны якасна перакладалі? Дык я усталяваў яго і паглядзеў. Там шыічны не апрацаваны, то бок там шыічны пераклад без апрацоўкі чалавекам потым. Ось. Я паглядзеў і такі, і мне патрэбны былі файлы. Я збіраўся з самага пачатку выкарыстаць ChatGPT для, можа быць, не ChatGPT, я абіраў яшчэ, на чым мне перакладаць аўтаматычна у пачатку, і абраў ChatGPT. Больш за таго, што і ты глядзі, я ж не з украінскай перакладаў. Гэта вельмі важная рэч, зараз, каб вы ўсе не блыталіся. Я выкарыстаў польскую версію тэкста, і я з польскага перакладаў. То бок мой пераклад зроблены з польскага ў беларускую. Вось. Таму што шмат якіх устойлівых выразаў і формаў паўтараюцца ў беларускай 1:1. Амаль 1:1. Значна больш, чым у расейскай. То бок некаторыя выразы вельмі расейскія ёсць. І тым больш расейскі пераклад увогуле вельмі далёкі ад арыгінала. Ён настолькі далёкі ад арыгінала, што я бы згубіў больш часу рэдагаваць. Расейскі мы бы доўга вельмі рэдагавалі. Гэта ускладняла бы задачу ў некалькі разоў. Польская значна прасцей, ён больш дакладны пераклад. Вось. Ім это была такая, на першую версію зрабіць хаця бы, аўтаматычны пераклад. Аўтаматычны пераклад гэта свая размова, дарэчы. Мы гэта сёння закранаць не будзем, таму што гэта свая асабістая размова на доўгі час. Гэта свой асабісты стрым, як гэта можна аўтаматычна перакласці гульню, якая па памерам як 2 уладара пярсцёнкаў. І плюс яшчэ Сільмарыльён наверх. Вось, гэта свой прыкалдэс, гэтым яшчэ прыйшлося павазіцца. Першыя тэксты я пераклаў за першыя 6 гадзін. Я знайшоў інструменты прыкладна за 2 гадзіны. Ладно, 2 дні дзесьці мне спатрэбілася цалкам. То бок дзесьці, можа, гадзін 12. Я знайшоў інструменты патрэбныя, я паспрабаваў перакласці адзін радок, замяніць.
замяніў яго, паглядзеў, што яно працуе, і потым такі шчаслівы тэкст я магу ўжо замяніць на тэкст, які я жадаю. А потым я 2 тыдні дзяўбаў шрыфты, каб разабрацца, як мне перакласці шрыфты. Таму шрыфты, я кажу, там, нормально так. Я вельмі жадаю, каб мы сёння паспелі хаця б адзін шрыфт дапакаваць. Вось. Там, насамрэч, даволі простая праца, калі ўжо ведаеш, што рабіць. Разабрацца было складана. Але разам з тым атрымалі новыя іерогліфы ў беларускай версіі. Не, іерогліфы ўвогуле, там просто кітайскі іерогліф пасярэдзіне. Дзесьці ў тэксце я бачыў і кітайскі іерогліф пасярэдзіне беларускай мовы. Дзякуй вялікі, чату GPT. Ох уж гэтыя расейцы. У расейскім перакладзе ён вельмі своеасаблівы. І гэта ўвогуле праблема расійскіх перакладаў у тым, што яны не спрабуюць захаваць арыгінал. Вельмі шмат, вялікая, гіганцкая колькасць расійскіх перакладаў спроба перадаць тое, што не патрэбна перадаваць. Гэта, дарэчы, у гэтага ёсць плюсы і мінусы. Расійскі пераклад разумець прасцей, чым мне без розніцы, на яком дыскалізіум чытаць. Узровень у мяне ангельскі дастатковы, каб гэта самае, без праблемаў чытаць ангельскі. Але каб вы разумелі, расійскі пераклад скараціў вялікую колькасць тэрмінаў у гульне, адаптаваў іх і выкінуў некаторыя сэнсовыя каламбуры. Выкінуў французскую мову, выкінуў нямецкую мову, фінскую мову, ён пакінуў толькі расійскую, шмат дзе. Амаль нідзе не захаваў арыгінал. А гульня дыскалізіум вельмі мультыкультурная. Яна, у яе шмат моваў, і там шмат... Калі вы англамоўны гулец, ось гэта ваша родная мова, ангельская, і вы не ведаеце аніякай іншай мовы, што як большасць, напрыклад, брытанцаў, амерыканцаў, вы шмат чаго ў гульне разумець не будзеце. І гэта нармальна, гэта частка гульні. Гэта вельмі важны кавалак гульні, які ў расійскай, напрыклад, полностью забіты. Акрамя беларускай лацінкі і арабіцы даследчыкі знайшлі іерогліфіцу. З перакладамі фільмаў тое ж самае. Гэта сапраўды так, гэта боль расійскага рынка, і нахрен няхай з гэтай праблемай расейцу застаецца, так? У выніку пераклад зроблены з польскай, зроблены аўтаматычны пераклад з польскай мовы, якая ёсць у гульне. Польская даволі неблагая. Там, калі глядзець, яна вельмі дакладная, то бок яна пакідае па максімуму увесь сэнс, як ён ёсць, не губляючы нічога, месцамі трохі зрэзае, але зусім мелкія такія рэчы, якія складана перадаць проста зусім складана перадаць. Так што я вельмі шчаслівы выбарам у гэтым сэнсе. Што робім далей? Глядзіце. У нас ёсць гэтыя файлікі перад намі. Давайте пойдзем да другога нашага інструмента. І нас будзе цікавіць зараз з гэтага момента. Мы знайшлі, уявім сабе, што мы выкарысталі Asset-Studio для гэтага, але я скарыстаўся проста модамі тады. Я пайшоў, дзе мой там? Ось, Translation Stream. Прылада у ABA Windows, Avalonia. Яна ў мяне вось тут унізе ўжо ёсць. Я буду яе запускаць, але вось тут, для пачатка, для запуска яе. Ён паругаецца тое, што невядомая прылада ад невядомага выдаўца, і гэта праўда. А выдавец невядомы, таму што мы толькі што з гітхаба спампавалі ад чалавека, які проста там выклаў. Таму, можа быць, там нешта ёсць. Але, давайте паверым у тое, што ўсё ў парадку, і ўсё роўна пачнем. Вось. Я яе запусціў, яна ў мяне ёсць. Я карыстаюся цёмнай тэмай, таму я пераключыў цёмную тэму, але давайте я буду, з-за таго, што мне прыйдзецца скакаць за Авалоніяй, я буду карыстацца вось гэтым запіненым сваім варыянтам. Яна там у мяне ў іншай папцы ляжыць. Вось. У выніку у вас ёсць гэтыя два інструменты, і вось гэтай у ABA якраз такі асноўнае, з чым будзе калупацца. Мінус любых перакладаў у тым, што замінаюць вывучаць ангельскую мову. Так. Лятыя пераклады. Гэтыя перакладчыкі. Добра. Што можа... Зараз я буду больш падробна ісці з ABA, таму што ён можа больш і робіць больш і лепей. Ён дазваляе ўзяць файл любы, в нашым выпадку гэта будзе... Заходзім у папку Disk Elysium, ідзем у Streaming Assets, заходзім да нашага файла Lockits, вось гэтыя файлікі ў нас тэкста, і бяром, давайте ў гэты раз возьмем польскую. Я запаковываю у гешпанскую, але, зараз мы будзем канкрэтна польскую, польскі тэкст змяняць, так? Бяром яго, адчыняем. Ён вялікі, я пакладу яго ў памяць. Там можна было абраць альбо файл, альбо ў памяць. Я бяру памяць, звычайна, не ведаю нават, што файл робіць.
І мы можам як экспартнуць адразу ўвесь файлік альбо залезці ў яго. Я рэкамендую заходзьце ў іх. Давайте для прыкладу вам покажу іншы асет, каб вы разумелі, чаму лепей усё не распакоўваць. Вам лепей усё не распакоўваць, таму што, напрыклад, калі я там змяняў streaming shared assets 1, так, вось давайте яго для прыклада возьмем. Вось ён адкрыўся адразу, ён не паспытаў, куды яго там запихнуць. Глядзіце, гэта ўсё асеты пайдуць зараз. Я пайшоў лістаць асеты. Гэта кожны з іх з'яўляецца сваім асаблівым аб'ектам у гульне. Кожны з іх, так? Паглядзіце на скрол справа. Вось. Канкрэтна гэта прычына, чаму вы карыстаеце Asset Studio. Вось гэта папярэднюю прыладу, таму што вам знайсці штосьці ў гэтым месіве будзе значна даўжэй. І гэта будзе працягвацца даволі доўга. Я зараз на page down пераключу, каб мы старонкамі пераліставалі. Вось гэта ўсё, бясконцая колькасць файлаў, гэта ў адным асеце. І тое ж самае паўтараецца ва ўсіх асетах, у вас будзе да галеры іх. Вас будзе цікавіць, у ідэале, як бы знайшлі, і ўсё, і вы ведаеце, што ў вас дзе знаходзіцца. Вось эту халеру я і перапакоўваў, я шукаў... Вось сярод гэтай херні дзесьці закапана, напрыклад, подпіс пад партрэтамі у гэтым самым. Дарэчы, я магу вам сказаць, дзе яна запакавана. Ведаеце, што? Я могу показаць, што... І гэтых файлаў, дарэчы, гэта ж не адзін файлік, так? Блин, я зачыніў яго. Гэта ж не адзін файлік. Shared Asset 4. Вось сюды. Вось гэта, сядзіш такі, глядзіш на гэтыя файлікі, распакоўваеш кожны і глядзіш, напрыклад, гэта тэкстурка, яна нам не спатрэбіцца, але вось, Cinema Cookie, Andre Comb, не ведаю, што гэта такое, давайте зазірнем, так? Экспартнуць тэкстурку, і нам патрэбна паглядзець, што ў гэтым файліку. То бок мы распакавалі гэта PNG-шку, і можам паглядзець, што ў ёй знаходзіцца. Вось, гэта па тыпах... О, блин, вам пра тыпы добра было бы распавесці яшчэ. Ну, гэта не наша зараз галоўная мэта, давайте мы яшчэ дабярэмся да тэкстур і асетаў вось гэтых, бясконцых. Вось. Сярод гэтых файлаў і знаходзяцца вось гэтыя подпісы пад партрэтамі, напрыклад, якія будуць у наступнай версіі. Вось, гэта шукаць доўга і непрыемна. Вось, ёсць больш хуткія спосабы, я пачаў рукамі, потым зразумеў, што ёсць у мяне ідэя, як гэта зрабіць прасцей, але, зноў жа, гэта вельмі такі нюанс своеасаблівы. Давайте дайдзем да тэкста, а то я так сёння нічога не перакладу. Ідзем да тэкста, зноў вяртаемся, ідзем да тэкста. Streaming Assets, Asset Bundles, Windows, Lockets, і ідзем у польскую. Адчыняем польскую, у памяці ўсё забіраем і націскаем кнопку Info. Info адчыніць тое ж самае меню, толькі у локетах звычайна значна менш файлаў, як вы можете пабачыць. Тут іх у разы менш. Нас цікавіць дзве штукі, то бок праглядзець іх ужо не так складана. Тут ёсць файлікі, і яны розных тыпаў. Давайте пра тыпы іх увогуле прагаворым. Тыпы ёсць. Калі вы ніколі не карысталіся Unity рухавіком і не ведаеце, як ён працуе, і хутчэй за ўсё вы не ведаеце, як ён працуе, то вам некаторыя з гэтых назваў могуць ні халера не сказаць. Калі вы ўжо карысталіся ім і рабілі хаця бы прайшлі там першыя 10 туторыялаў, вам назвы вельмі шмат скажуць. Я вельмі рэкамендую, калі вы плануеце шмат займацца рухавіком Unity, то я рэкамендую, пастварайце праекты, прайдзіце туторыялы на самім сайце Unity. Гэта ўсё бясплатна, вы спампоўваеце сабе рухавік Unity, вы робіце сабе гульнявы праект, праходзіце туторыялы, і пакуль вы будзеце іх рабіць, шмат з якіх гульнявых аб'ектаў для вас будуць мець сэнс, і вы будзеце бачыць у гэтым не проста месіва файлаў, а структуру, так? Тыпы, вось гэта, тут у нас значна калонка тыпаў, яна нас будзе цікавіць, адразу адсартую іх. Ёсць Asset Bundle, гэта адразу набор цэлых асетаў, ён нас не датычыцца зараз. І ёсць Mono-Behavior. Mono-Behavior, для тых, хто ў Unity калупаўся, вам адразу гэта ўсё знаёма. Для тых, хто не, гэта тут хаваюцца у нас скрипты альбо інфармацыя па скриптах. Інфармацыя, карацей, гэта вось вельмі важна. І ёсць яшчэ такая штука, як моноскрипт, таксама вельмі карысная можа быць рэч. Далей ідуць яшчэ спрайты і тэкстуры. Спрайты і тэкстуры гэта, у прынцыпе, таксама тэкстура гэта звычайны проста файлік, спрайт гэта, у прынцыпе, таксама проста візуальны файлік, калі коротка. Вось. Што у нас ёсць яшчэ? Нас цікавіць у гэтым, мы ведаем, што ў гэтым файліку знаходзіцца тэкст. І тэкст мы можам проста праглядзець. Тут ёсць кнопка View Data. Я адразу вам бяру General Locket адчыняю, так? Ён вельмі здаравенны. Вось. Яго можна праглядзець літаральна ў самім гэтым файліку, і тут можна разварочваць аб'екты. Вы можете яго тут праглядзець, калі жадаеце. Гэта не вельмі зручна, і вы можете тут шмат часу пабавіць, але я ўжо, напрыклад,
ведаю, ось разварочваю, і там ёсць масіў, і вось тут вельмі шмат тыкаць, вельмі незручна, так? Але вы можете праглядзець іх без неабходнасці нейкі файлік распаковваць. Давайте распакуем яго ў файлік, таму што яго глядзець незручна. Вы можете экспартаваць яго ў двух выглядах. RAW, то бок у тым же самым выглядзе, каб ён просто дастаўся як файлік з бандла, то бок з гэтага асетаў, ну, не асет бандла, скажем так, цалкам. Альбо дамп. Дамп будзе больш падрабязная такая штука, якую будзе чытаць. Зараз вы пабачыце, што як гэта штука выглядае. Так, давайте распакуем. У нас ёсць наша папка, якая Translation Stream, і будзем распаковваць сюды. Бяром гэты файлік, распакаваць яго можна ў два тыпа: TXT і JSON. Я распакую зараз у два, і паглядзіце, як гэта выглядае. Гэта будзе адзін і той же файлік, распакаваны ў два тыпа. У TXT, і тут я абіраю JSON, так? Гэта дзякуючы гэтай прыладзе мы можам тое, што запакавана ў бінарніках, прачытаць, скажем так. Калі вы да гэтага файла просто так дабярэцеся, там будзе бязглуздзіца, просто поўная. А потым робіцеся праграмістам на Unity, кідаеце нафіг гэтыя пераклады. Таксама варыянт. Broken Sword 1 атрымлівае 9500, дзякую вялікі. Глядзіце, давайте зазірнем. Гэта зараз ператварыўся ў звычайныя тэкставыя файлікі. Я адкрыў яго звычайным нататнікам. Яго, як вы бачыце, трошкі незручна чытаць. Але у нас ёсць файлік, які мы можам праглядзець. І давайте я вам пакажу штосьці, што вы можете пазнаць. Напрыклад, нова... Гэта ж у нас польская, так? Так, польская. І дзесьці тут павінна быць нова гра. Я гэта шукаю. Давайте тады нова гра. Так? Глядзіце. Я знайшоў тут сярод гэтага тэкста ўсяго. Тут ёсць галоўнае меню, нова гра. Вось як у нас заходзім, зараз вернемся ў гульню саму. Вам патрэбна будзе знаходзіць тэкст, які вы бачыце перад сабой, перад вашымі вачыма, і замяняць яго на той, які вы ждаце. Гэта будзе ваша асноўная мэта, так? Давайте зараз з менюшкай новая гульня якраз таки зробім. Напрыклад, просто замена тэкста. Так. Пераключаюся на польскую. Дарэчы, Disco Elysium унікальны ў сваім выпадку. У яго ёсць магчымасць хутка пераключаць мовы, просто націскам клавішы. Гэта вельмі дапамагае ў перакладзе. Супер, просто ашмурэнейшае. Незалежна ад дыякрытычных знакаў, залежна. Там вельмі простыя пошукі. У асабістасці у вось гэтым у ABA ён шукае як прыдурак. Вось, на наша надпіс. Новая гра, так? Давайте я зараз і заменім. Што мы можам? Давайте глядзім у гэтыя файлікі. Два. Яны ў двух фарматах. Я просто распакаваў для прыклада. Вы можете распакоўваць у той, які вам больш падабаецца. Там ёсць нюанс. Скажем так, вось, і зараз я трошки ў іншым выглядзе адчыню. Мне адразу, адчыніў усё гэта. Давайте я адчыню пакуль у звычайным нататніку, каб вас не пужаць Visual Studio. Тут у нас таксама ёсць нова гра, але, як вы бачыце, яно трошки па-іншаму структуравана. Тут укладзеная візуальна, бачыце, яны адрозніваюцца. Нова гра знаходзіцца, гэта адзін той жа файлік, просто распакаваны двума рознымі спосабамі. Тыя, хто ведаюць, што такое JSON, вам можа спадабацца больш на JSON змяняць. Камусьці можа быць прасцей з тэкстам. Глобальна, скажу, адразу падвох ёсць невялічкі. У JSON час ад часу бываюць багі. У гэтай прылады ёсць баг, што JSON час ад часу правільна не запакоўваецца. Я вас папярэджваю, таму што я з гэтым правазіўся там пару дзён згубіў просто на гэта. Вось, але JSON, калі вам трэба аўтаматызаваць штосьці, JSON ідэальны варыянт, і вы хутчэй за ўсё будзе карыстацца з JSON у большасці выпадкаў. Праблема канкрэтна ў тым, што JSON, калі запакоўваецца назад, ён можа не запакавацца нармальную гульню, то бок усё нармальна, але гульню ён запакуецца дрэнна. Ёсць такі баг, я его знайшоў літаральна 2 тыдні назад. Вось, давайте заменять новую гру на штосьці. Я бы заменіў адразу на беларускі тэкст, але я напишу двума тэкстамі кароткамі. Новыя і новыя на беларускай. Каб вам паказаць, у чым праблема зараз наша. Так, мы знайшлі гэты тэкст у гульне. Цудоўна. Я захоўваю гэты файл. Заходзім у... Выключым давайте гульню, бо гульня, калі будзе працаваць, яна не падловіць гэта новых змен, а можа і не даць увогуле замяніць файлік. Зараз ён там спыніцца поўнасцю. Давай, гульня.
Вось, гульня спынілася. Ідзем у Asset Manager, і у нас ёсць кнопка. Мы дагэтуль націснулі Export Dump, каб дастаць файлікі, так? Зараз мы бяром, мы змянілі файлік. Мы змянілі файлік JSON наш. Бяром Import Dump, абіраем тут JSON файл канкрэтна. Абіраем гэты наш файлік, які мы змянілі. Выкарысталі. І бачыце, тут ёсць у канцы калонка Modified, то бок змененыя файлікі. Я націскаю Ctrl-S, ён захаваўся, але папярэджвае, што трэба закрыць гэтую штуку і яшчэ раз захаваць вось у гэтым меню. Націснуў Ctrl-S зноў. Усё захавалася. Гэта я змяняю літаральна на жывую у самой гульне, каб вы разумелі. У самих файлах гульні, як яна ёсць. Вам лепей на ўсялякі выпадак рабіце бэкапы, рабіце запасны варыянт вашага файла, то бок вось гэты файл вазьміце, адкладзіце куды-небудзь у іншае месца. Вось, зрабіце сабе копію. Вы можете заўсёды, калі вы ў гоге, вы можете заўсёды адрамантаваць гульню, але адрамантаваць гульню гэта час займае. Вось, вы хутчэй за ўсё жадаеце проста замяніць файлік на арыгінале. Што мы маем? Глядзіце на гэтую прыгажосць. Мы маем новы, і я там два словы запакаваў. Новы і новы. Як вы бачыце, невялічкая праблема ёсць. Пры гэтым новы працуе, ну і кірыліца не працуе. Амаль поўнасцю. Дзіўна, так? Вось, падавалася бы, чаму В там увогуле запакаваны? Ну, вось так вось ёсць, таму што гэта не ведаю чаму. Я не магу вам патлумачыць. Так ёсць. Нам будзе патрэбна замяніць гэтыя шрифты на патрэбныя, таму што, глядзіце, давайте увогуле зараз трошкі тэорыі пра шрифты. Мы да гэтага вернемся. Ну, мы пройдемся з гэтым, давайте ўжо раз галоўнае меню ўзялі, я з галоўным меню буду паказваць, а потым мы перайдзем на гэтае меню ўжо. Нам патрэбна так, агульна, як бы так вам патлумачыць пра шрифты для тых, хто не ведае, што такое шрифты. Шрифты, звычайна, тое, што вы можете знайсці ў інтэрнэце, яны звычайна, каб я не схлусіў вам TTF і OTF, по-моему. По-моему, так. Два фарматы. То бок шрифты знаходзяцца. Калі вы знойдзеце любы файлік са шрифтамі, і ў мяне ёсць тут некалькі валяецца зараз. Яны нават адчыняюцца ў асабістай прыладзе ў віндзе, і вы можете іх паглядзець. Так, пераклады, Disk Elysium, і гэта у нас шрифты, якія мы выкарыстоўваем. Напрыклад, вось так выглядае адзін з шрифтоў. Гэта TTF фармат, так? Калі вы такія шрифты адчыняеце, вы атрымаеце сабе прыклад, як гэты шрифт выглядае, і вы можете праглядзець яго, так? Можете пакарыстацца гэтым. Шрифты ёсць у агульным доступе ў інтэрнэце, і вам патрэбныя шрифты, якія будуць, не ўсе шрифты маюць кірыліцу увогуле. Ёсць такія шрифты, у якіх кірыліцы проста няма, не існуе. І для таго, каб карыстацца імі, ну, вам прыйдзецца замяняць такія шрифты на нейкія іншыя. Якія ёсць яшчэ нюансы? Нам тыя шрифты, якія запакаваны ў гульне, яны платныя. То бок яны каштуюць грошы. Каб афіцыйна імі карыстацца, вам прыйдзецца плаціць за гэта грошы. Грошы не 5-10 $, а нармальныя некаторыя шрифты па 100, па 200 $ будуць вам каштаваць. Лепей проста не карыстайце, знайдзіце бясплатныя шрифты, якія падобныя. Зараз я каб памятаў Google Fonts наш. Не, давайте, гэту не будзем кранаць, няхай там застанецца. Ёсць сайт Google Fonts. На ім, у прынцыпе, можете знайсці шмат бясплатных шрифтоў. І падбіраеце тое, што вам патрэбна. Таксама яшчэ, ну, запакоўка шрифтоў штука такая. Вам патрэбна, мы же жадаем, каб гульня выглядала аўтэнтычна, і нам патрэбна, каб шрифт з гульні выглядаў так, ну, мы ж заменяем на іншы шрифт, так? Нам патрэбна знайсці такі шрифт, які будзе падобны на тое, што ў гульне, так? Таму нам патрэбна ў першую чаргу зразумець. Так. Вітаю, Фоер. І я памятаю, як ты дадаўся ў суполку, але я здзіўлены, што толькі зараз гэта адзначае як першае паведамленне твоё. Калі не шэрыць, можна і платнае. Ну, калі ты дома сабе робіш пад коўдрай, то, калі ласка, рабіце пераклады пад коўдрай, не праблема. Вось, можаце і платнымі карыстацца. Дзесьці ў інтэрнэце дзесьці знойдзеце там шрифтик, там он просто ляжаць будзе. Вось. Дык вось, што мы робім? Нам патрэбна шрифты гэтыя забраць сабе і неяк гэтае самае, ну, і знайсці падобны, так? І гэта адно з самых галоўных пытанняў. Бяром шрифт і будзем яго зараз шукаць. Я зараз сабе яго захаваў. Ёсць
сайтец, по-моему, Font Finder. Вот the font. Не, вось гэта. Вот font is, вось гэта. Згодны... Сюды можна закінуць. Я зараз зрабіў скриншотик, так. Сюды можна закінуць файлик. Яно у меня в скриншотах там павінна быць дзесьці. Pictures, так, яно тут? Не? Скриншоты тут? Тут яно. Не тое. Зноў жа, ён халера ведае, куды запихнуў яго, хутчэй за ўсё. Каб вы разумелі, мой набор скриншотаў абсолютно абсурдная херня. У канцы дзесьці, не? Будзе. Вось он, у самым канцы. Давайте яго сюды дакінем. Вось он знайшоў фонд. І... Дзе там? Наступны просто. Так, добра. Яшчэ далей. Ён распазнаў шрифт на малюнку, па тыпу, ці правільна я бачу. Добра. І ён прапануе падыходзячыя шрифты. Так. Вам патрэбна знайсці шрифт, які будзе... Дзякуй вялікі, адчапіся ад мяне. Вось, вы можете знайсці падобныя шрифты, так? Вам патрэбна знайсці шрифт, які падтрымлівае адначасова і гэты самы, і кірыліцу, і... Зараз пачакаць. Так, нам зараз для пошука бярем кірыліцу і працягнуць. Пішам просто. Працягнуць. Наприклад. Не? Так, не тое. Я уже, як я казаў, некаторыя рэчы я уже могу забывацца і не памятаю, як шрифты шукаліся. І большую частку шрифтоў шукала моя жонка, так што зараз я карыстаюся інструментам, якім я амаль не карыстаўся, бачыў яго один раз. Карацей, сутнасць такая. Бяром шрифты, перабіраем іх і шукаем той, які нам больш падыходзіць, і бесплатны. То бок тут могуць быць яшчэ і платныя шрифты. Вось, глядзіце. Першыя 60 шрифтоў, 57 камерцыйных і 3 бесплатных. Падобныя шрифты. Так. Я зараз жонка прайшла, ўжо дапамагае. Так, уводзім у назву шрифтоў. Што я павінен далей рабіць гэтым? Яна ўжо сама не памятае. Зараз мне самому праводзіць гайдлайн, як гэта працуе. Зараз я сам не разумею, мне просто кажуць па кроках. Я зрабіў. Вось выпадаючы спіс. І... І тут кірыліцу. Добра. Да, напрыклад. Вось, пошук. Бачым, дзе кірыліцы няма. Бачыце шрифты? Я ўвёў... Зараз па парадку і зараз вернемся. Монашырны з засечкамі ці без... Вось гэта, ну, зараз вернемся, так, да гэтага, да нюансаў. Я просто... Самае, у вас адсеецца вялікая колькасць шрифтоў за таго, што яны не кірыліца. Вось, ну, іх няма просто фізічна ў гэтага шрифта кірыліцы. Ён вельмі можа быць прыгожым, колькі заўгодна, але ён вам не падыдзе. Вам патрэбны шрифт, у якога ёсць, ну, ёсць канкрэтна кірыліца. На транспорт Tycoon Deluxe отправляецца 900, дзякуй вялікі. Наконт тыпа дабяремся, так? Глядзіце, што зрабіў. Прыйшлі на сайт, нам закінулі варыянты шрифтоў, так? Мы ўзялі, які нам падабаецца, ну, вось, па тыпу, самы найбліжэйшы, так, з таго, што ён знайшоў, то бок ён ідэнтыфікаваў яго як які-небудзь, так? Так, знайсці падобны... чаму яны такія ўсе непадобныя на тое, што там насамрэч у гульне? Гэта ж не той шрифт. Гэта 100%. Гэта добра... Не, нешта... Забыўся, як у гульне называецца гэты канкрэтны шрифт. Ну... У любым выпадку, вы шукаеце шрифт, так, знаходзіце. Знаходзім, бярем яго, бяром нейкі, напрыклад, той, які мы палічылі, што гэта ён. Ён насамрэч не той, гэта я дакладна ведаю, таму што у нас цэлая таблічка невялічкая ёсць гэтага. Шукаем шрифт падобны на яго, у якога ёсць кірыліца.
І тут просто кириллица, так? Тут пишем пошук, і у нас відвалюється шмат шрифтов. І пошли шукати. Ось. І у нас є Exa 2 Extra Light, наприклад. У нас, до речі, по-моєму, такі є. Ми такі знайшли подобні для заміни. Exa 2 Light, ось такі нам підходять. При цьому ось Nexa не підходять. Ось. Знаходимо потрібний нам шрифт. Яни безплатні, тобто їх можна використовувати для любої, ну, для себе. Беремо, наприклад, Exa 2 Light, і можна штампувати шрифт. Так? По-моєму, літерально тут. Лепей, щиро, я скажу, лепей користайтеся, ну, для спамповання, лепей йдіть назад на Google Fonts. І тут у вас значно більш корисний пакет буде. Exa 2. Шукаємо? Ось у нас. Exa 2, той самий, який ми шукали, у його є різні стилі ще. Тобто у шрифта є ще і підстилі, як ви розуміли. Так? Нас цікавить, ми все ще спробуємо здобути з вами файлик TTF або OTF. Нас цікавить один з цих двох. Далі понесеться жесть саме. Ми ще на самому початку гэтай жесті з шрифтами, так що тримайтеся. На гэтым усё не скончыцца. Для тых, хто думаў, што для тых, хто ведае, што такое TTF, ну такой, ну ўзяў да TTF уставіў. Не, самае вясёлае пачнецца далей. Напрыклад, мы ўзялі, возьмем Exa 2, по-моему, гэта ён і ёсць, сюды ідзе. Мы, да рэчы, літаральна знайшлі той же самы шрифт, які выкарыстоўвалі ў гульне, але для галоўнага меню, і для галоўнага меню, по-моему, докладно болт? Жонка подказывае, што там болт, але мне падаецца не. Exa 7 болт. Вось такі мы выкарыстоўвалі для меню, не? Не, гэта ўсё не то. Гэта мы для менюшак гэтых самых выкарыстоўвалі. Вось тых у гульне, якая вось тут, вось, напрыклад, зверху. Яна вельмі падобная. Угу. Насамрэч знайшлі мы амаль той шрифт, мы знайшлі тады Roboto Light. Робота просто. Так? Давайте робота. Вось ён, бачите, ён такі Roboto Light. Вось такі мы выкарыстоўваем зараз, наколькі памятаю. Яго давайте будем уставляць, бо ён адпаведны больш. Можна нават было бы ўзяць, да рэчы, тоненькі. Не, ён не такі сціснуты, нам патрэбна больш сціснуты. Ось, добра. Light. Я яшчэ раз пераглядаю. Ну, добра. Гэта ўсё адзін шрифт. Забіраем гэты шрифт. Мы можам абраць альбо увесь... Ну, я абраў там толькі адзін і... ну, вось работа, так. Спамповуем увесь шрифт. Зноў жа я спамповую сабе ў гэтую папку, быццам бы абсалютна ўсё з самага пачатку. Заходзім у яе. Работа... Translation Stream. Вось он. Работа, распакуем яго сабе. Нас цікавіць тут толькі адзін. Там адразу увесь пакет розных варыянтаў работа. Вось гэта. Бачыце, тут да халеры. Нас цікавіць толькі Roboto Light. Вось яго. Забіраем яго адсюль. Не, просто капую сабе. І пакладу сюды. Добра. Zip-файл гэта нам не спатрэбіцца. Зараз паднесецца самая жесть. Рыхтуйцеся. Таму што зараз вам нам прыйдзецца працаваць у Unity. Unity не просто так працуе са шрифтамі. Там пачынаецца самая вясёлая халера. Я тэксты файлік таксама прыбяру, бо мы карыстаемся зараз JSON, і JSON шчыра нам для гэтага ўсяго спатрэбіцца. Ну, хопіць. TTF файлікі, як ужо казаў. Іх можна адчыняць, паглядзець, што ў іх як яно выглядае. TTF файлік гэта толькі самы пачатак. Сам Unity выкарыстоўвае SDF фармат. Гэта не то. Зусім не то. Unity. Вось так. Давайте я покажу вам, як гэта выглядае. На самім сайце Unity іх можна тлумачэнне, калі ласка? Не SDF, значыць. Я забыўся. Як жа ты называўся Unity? Fonts Unity. Text Mesh, по-моему. Зараз я вам знайду яго. Фонтасеты, вось яны. Фонтасеты. І як ты называешься? Каб я вам правильно... Гэта мы на правільным месцы. Адзінае, што я вам назву спрабую знайсці, як у іх, чым гугліць іх шрифты. Фонт Asset. Ну? Няўжо
У яго б назва была, мне чамусьці падавалася, што яна называецца SDF. Ну ладно, тут напісана просто пра тое, што выкарыстоўвае свой фармат. І дзякую ім вялікія. Sign Distance Fields. Можа, все ж таки гэта яно і ёсць, SDF. А, вось гэта я шукаў. Усё, вось, SDF шрифты. Unity выкарыстоўвае наступны падыход. Яны для таго, каб была магчымасць карыстацца шрифтом і можна было яго трансфарміраваць як бы ў гульне, яны выкарыстоўваюць наступнае. Яны выкарыстоўваюць тры рэчы. Сам такую штуку як Atlas, вось гэта квадратная штука, вось злева у нас набор, гэта будзе файлік візуальны. Зараз гэта ўсё спатрэбіцца, я зараз тэарэтычную толькі рэч даю. Калі выкарыстоўваць звычайны Atlas, гэтыя штукі называюцца Atlas'ам. Бачыце, тут шмат літар, які распіханы проста абы як, так? Гэта называецца Atlas. У ім напісаны ўсе літаркі, якія будуць у шрифце. Калі выкарыстоўваць звычайны фармат, то мы атрымаем вось такую халеру, калі мы будзем трансфарміраваць гэты тэкст. Бачыце, у яго там ён піксельны. Калі выкарыстоўваць трошкі смазаць яго, то будуць бачны, ён будзе не вельмі дакладны. То бок, бачыце, там яшчэ расплываецца яго. Чым бліжэй ён знаходзіцца да нас, тым больш расплываецца. А вось SDF фармат. Бачыце SDF фармат? Ён такі мутны ў параўнанні з гэтых усіх трох. І SDF фармат дазваляе поўнасцю як бы паварочваць увесь тэкст у гульне. Гэта асабісты тып, які выкарыстоўвае канкрэтна Unity. У другіх рухавіках можа быць штосьці свае яшчэ прыкладацца. Як жа нам атрымаць? Канкрэтна нам патрэбна будзе замяняць шрифт на вось такі вось шрифт. TTF файлік нам не падыдзе. TTF файлік ён проста вось як ёсць. Для гэтага вам спатрэбіцца сам Unity, для таго, каб гэта зрабіць. У Unity мы зробім наступнае зараз па кроках. Я зараз патлумачу. Мы берем, у нас у пачатку ёсць TTF, OTF. Здабываем TTF, OTF. Мы зрабілі гэта. Здабылі. Пасля гэтага мы берем, ствараем праект на Unity. Ствараем праект на Unity. Праект на Unity. У самім рухавіку Unity. Потым мы берем, імпартуем наш шрифт, імпартуем шрифт у проект, по типу імпартуем TTF шрифт, давайте удакладнім. TTF шрифт у проект. Ён ператвараецца там унутры, под капотом, у самого Unity. Ён стварае гэты SDF фармат, які унутры Unity. Будуем проект, то бок літаральна ствараем гульню, у якой ёсць толькі некалькі тэкстаў. І потым, выкарыстоўваючы ўжо імеючыся ў нас функцыянал, вось гэты экстрактар, з гэтай гульні ў косках дастаем SDF. Нам патрэбна. SDF сябе уяўляе тры файлы. SDF мае матэрыял. Давайте матэрыял апошняе будзе. Давайте самае важнае. Atlas. Atlas. Гэта малюнак, на якім ёсць усе літары. Гэта раз. Другая рэч у SDF. Гэта... Я не памятаю, як ён называецца дакладна. А гэта па тыпу тлумачальніка Атласа. Давайте так. Тлумачальнік. Давайте вось так, каб файл, тэкставы файл, які кажа, дзе на атласы знаходзіцца якая літара. Вось у вас ёсць гэта, так? Далей у нас ёсць. Трэці файл, гэта матэрыял. Паказвае, дадае тэкстуру, давайте так, дадае тэкстуру да шрифта. Нас будуць цікавіць толькі першыя два. Таму што як гульня робіць, які матэрыял яна выкарыстоўвае, гэта яе праблема, але нам патрэбна падмяніць тое, што ёсць у гульне. Нам патрэбны атлас тлумачальнік. Зараз мы да гэтага ўсё. Мы зараз гэта ўсё праробім. Я зараз вам усё гэта пакажу. Для таго, каб далей працягнуць, вам патрэбна будзе ўсталяваць Unity, рухавік і трошкі ім пакарыстацца. Я зараз усё гэта пакажу. Unity ў мяне ўжо ёсць. Вам спатрэбіцца такая штука, як Unity Hub. Гэта штука, якая дазваляе вам кантраляваць шмат праектаў. То бок, калі у вас іх шмат, вы можете імі жанглировать. Мы зробім абсалютна новыя, абсалютна з нуля, каб вас не было, вас нічога не засмучала. А чаму? У мяне ўсё яшчэ запушчанае. Давайте выключым. Так, Unity Hub.
у мяне ёсць фонс, анімейшн, я там эксперыментаваў якраз таки для гэтага самага, для нашага Disco Elysium. Бяром новы праект. Нам патрэбна ў ідэальне універсальны 2D, ну, без розніцы насамрэч, што абіраць, глобальна. У ідэале, каб было... Падпалюю на нешта. Я спадзяюся, гэта не аса. Там гэта аса, дайце-ка момант. Якая справа? Мы котам даем поляваць на любую халеру, якая прилетае дадому, акрамя ос. І ну да, альбо пчол, што трапіць там. Вось, і карацей, яны якраз таки, яна такая заляцела. Вось, там паляванне пачалося. Яны яшчэ не ведаюць, што гэта такое за халера. Вось, і лепей ніколі не даведаюцца. Вось, нам патрэбны любы, увогуле, нам тэмплейт любы падыдзе. Тут ёсць адразу падрыхтаваныя праекты для там VR і іншага. Нас цікавіць альбо 2D, альбо універсальны 2D, альбо універсальны 3D. Нам падыдзе любы насамрэч. Давайте 2D-шны створым. На ім трошкі шрифты будзе прасцей бачна. Гэта стварае новы праект, спампоўвае новую версію. У вас, хутчэй за ўсё, яна яшчэ спампуе версію рухавіка. У вас можа быць на камп'ютары ўстаноўлена некалькі версій Unity Engine. Самае важнае у гэты момант, калі вы гэта робіце, тут ёсць нюансы. Калі вы робіце гэта са старой гульнёй, вам патрэбна абраць версію рухавіка, якая будзе ў вашай гульне. Таму што гэты працэс, вось зараз вельмі вялікая розніца яшчэ ідзе. І мы зараз карыстаемся самым апошнім Unity. Так? Апошні Unity. Але дзесьці ў 22-м годзе, по-моему, не, у 20-м годзе Unity змянілі падыход шрифтоў. То бок вам спатрэбіцца, дарэчы, гэта не зусім да мяне, таму што я гэтым не займаўся, вам спатрэбіцца хутчэй ўсё туторыялы, якія пашукаць яшчэ. Таму што ў гэта не ўваходзіць, і гэта па-за межамі маіх ведаў. Ну, я вам не пакажу прыклад, мне патрэбна ўзяць гульню і навучыцца на гэтай гульне рабіць па-стараму, таму што я бачыў, што ў людзей праблема было перайсці на новую. Вось. Таму ўсё наступнае датычыцца толькі для версіі пасля 20-го года. Там раней было трошкі па-іншаму, трэба было модулі нейкі ўсталёўваць альбо нешта такое, каб атрымаць сабе гэты SD фармат. Але агульна вы робіце сабе, ну, ідэя такая. Там ёсць SD фармат ужо адразу запакаваны ўнутры у самой, ужо ўнутры Unity. І вы можете просто ўзяць яго з Unity, так? Калі раней вам прыйдзецца трошкі патанцаваць, і, магчыма, там у вашай гульне можа быць і не SDF фармат увогуле. Зараз SDF фармат увогуле стандартны фармат, амаль для ўсяго. І вам патрэбна глядзець, у чым вашы шрифты канкрэтна знаходзяцца ў вашай гульне. Таму давайте зараз асяродзімся на SDF фармаце і канкрэтна працаваць з ім. Таму што ён самы душны канкрэтна для нас, як для модераў. Вось. А пры гэтым, ну, як бы цудоўна. Ён існуе. У нас ёсць праект Unity, тут шмат чаго, і калі вы ніколі не карысталіся Unity, гэта можа быць занадта ўсяго, але мы насамрэч ідзем сюды, мы будзем вельмі павярхова карыстацца Unity, мы не будзем лезці ў вельмі глыбокія нейкія рэчы. Нам патрэбна стварыць свой SD фармат, як я ўжо казаў, і сваю папку. Давайте зробім тут папку. Справу давайте ўнізе. Зараз зноў жа новы інтэрфейс можа пужаць. Унізе ёсць усе папкі і ўсе файлы, там таксама вось бачна спіс папачак. Створым сабе папку тут. Няхай папка будзе фонс называцца, каб нам потым прасцей трошкі было шукаць. Так? У гэтай папцы мы запіхнём наш TTF файлік. Бяром работу Light і запіхваем сюды. Просто перацягнуў, я нічога больш не зрабіў. Гэты файлік, ён ужо тут ёсць, усё нармальна, ён ужо ў праекце. Імпартавалі. Зараз нам патрэбна з яго перарабіць яго ў SDF фармат. Ён зараз TTF.
Дефно не падыходзіць. Зараз знайду, а потым скажу, што правільна, каб вас не блытаць. Не тое. Вось гэта я больш за ўсё баяўся, што я просто менюшку не знайду. Было. Не тое, усё. Во, знайшоў. Зараз па парадку. Windows, Text Mesh Pro, гэта якраз такі наш складаны тэкст, вось гэты асабісты. Font Asset Creator. Hi, Yokoshisa Kamura. I'm curious about how to make games in countries like Belarus that don't have Unity licenses, how to ensure that the revenue is not skewed by Unity. I think it's like we're mostly right now in the translation modding kind of thing, so we are way far. We're really far out of that, so it's not like our concern right now. But overall, I think there is a way. Like there is always ability to have like usually companies that I know are actually was after the sanctions. Companies just split up. So there's like a main office, and part of the developers are outside of the Belarus, and there is a part of workers that are in Belarus, which is not illegal in itself. So like you can have like half of the companies there, and that's how they do that. I think that's the only way. So basically, just to have an office outside of the Belarus and all of the illegal thing happening outside of the Belarus, and then you transfer some work for some developers and pay some pay money to the people in Belarus. That's how it probably can be done. But again, it's and not everybody can afford that. And also, like right now, I'm not sure about the Unity license. There is a lot of like controversy about that, so it's a deep topic. That's not really the point of the stream. So yeah, wouldn't be continuing on that. Для тых, хто не удзельнічаў у размове, то гэта проста аб тым, як беларускія распрацоўшчыкі могуць зарабляць на гульнях, зробленых на Unity, і як гэта будзе працаваць. Yeah, sure, you're welcome. Text Mesh Pro, Font Asset Creator. Нас цікавить шрифти. У мене тут уже одразу... Ні, будь ласка, темпи Essentials мені потрібні. Альбо мені потрібні. Почекайте-ка. Font Asset. По-моєму, потрібно. Зараз він поругався. Давайте-ка я ще раз його відчинім. По-моєму, мені це потрібно буде. Давайте, нехай імпортуємо. По-моєму, мені воно потрібно. Екзампли і екстра не потрібно. Тільки саме необхідне. Гэта мы зараз збіраем. Гэтая штука, гэта самы цэнтр таго, што мы робім. Я зараз поўнасцю прыбяру гэта ўсё, таму што яно аўтаматычна ў мяне закінулася. Пакажу вам, дзе гэта ствараецца. Так. Што пачалося? Я ўжо згубіў чат. На секунду адгарнуўся. I think that's why there are so few independent game developers from Belarus. They probably need a lot of money. Most of the game developers from Belarus are moved into other countries, so officially we know that they are Belarusian developers that are moved, but you will hear that they are from Lithuania, let's say, from Finland, or from Poland, or from Ukraine. But we know because we're like the community. But also, and we share that knowledge, like, oh yeah, those guys are actually our guys. But overall, it's kind of like easy to miss. So you may not just know that they are there. Unity падвольнай ліцэнзіяй. У Unity змянілася ліцэнзія, і але глядзі, ты павінен зарабляць нешта мільёны там. Зноў жа, гэта было да змены ліцэнзіі. Яны спрабавалі альбо праціснулі, альбо спрабуюць праціснуць новую версію ліцэнзіі, у якой яны быццам бы валодаюць усімі правамі на тое, што ты зрабіў на Unity. Нешта такая абсурдная, карацей, халера, з якой вельмі спрэчна.
з-за вось гэтай складанай тэмы я бы не рэкамендаваў зараз займацца распрацоўкай на Unity. Але раней табе патрэбна было так, скандал, не так давно быў скандал. Вось пра гэты скандал я і кажу. Я бы зараз не рэкамендаваў выкарыстоўваць Unity для вашых, калі вы плануеце рабіць гульню, я не рэкамендую. Unity ачмурэнны рухавік. Но ліцэнзія і вось гэтая херня, гэта просто забівае інді-кам'юніці. Кам'юніці зараз раздзяляецца на Unreal Engine і на Godot. Тыя, хто робіць ужо праекты на Unity, яны будуць скончваць на Unity, але чым далей, тым менш вы будзеце бачыць праекты на Unity. Вось такая халера. Адзін з самых, на мой погляд, увогуле самы найлепшы рухавік у выніку, ну, для распрацоўшчыкаў, для невялікіх студый, ідэальны для таго, каб працаваць над сваім стылем, просто забіты, літаральна просто ліцэнзіяй. Ліцэнзія, я ўсё яшчэ не ўпэўнены, як яна працуе, але там нейкая дурасць абсалютная. Можа, ўжо па-іншаму працуе. Але нават сама спроба, ведаеце, у такіх выпадках, нават сама спроба такую ліцэнзію зрабіць, гэта ўжо вялікі удар. Гэтага ўжо нельга рабіць. Вось. Шрифты. Вяртаемся да шрифтоў, мы іх дакладна не паспеем, я баюся. Цяпер зразумела, чаму варочаюць насы, калі часам трапляюся каментары. Ну, насы варочалі ад Unity на працягу апошніх 15 гадоў. Ці запаволіла гэта папулярнасць Unity? Ні халеры. Я бясконца чуў аб тым, што Unity поўная херня, а не рухавік. Апошнія вось 10-15 гадоў. Але ведаеце, праектаў да халеры на ім зроблена, і ў ён добры рухавік. З ім усё ў парадку. Дык сквапна, разумееш, гэты праект з самага пачатку быў вельмі такі блізкі да інды да распрацоўшчыкаў. А інды-распрацоўшчыкам патрэбна, каб вы ты з іх грошы апошнія штаны не зняў, пакуль яны распрацоўваюць гульню, таму што хутчэй за ўсё яны яе не скончаць. Ну, па тыпу, ты ідзеш у пустэчу, ты не ведаеш, атрымаецца ў цябе альбо не. А калі ты зарабляеш там больш за 1 мільён у месяц, то ну тады, ну ладно, добра, выплату будзем рабіць. Як бы там даволі простая ліцэнзія была: зарабляеш мільёны, калі ласка, плаці. Не зарабляеш мільёны, не плаці. Нічога не павінен ты Unity ўвогуле. Transport Tycoon Deluxe атрымлівае 1000, дзякуй вялікі. Вось, праблема канкрэтна ў апошняй ліцэнзіі. Гэтая менюшка стварае якраз такі SDF фармат. Нам патрэбны фонд, з якога мы будзем рабіць. Дарэчы, а чаму я бачу толькі... А чаму толькі гэтае? У мяне ж папка іншая ёсць. Не? Я магу проста перацягнуць? Па-моему, я магу проста перацягнуць. Так, я магу проста перацягнуць яго. Я перацягнуў наш работа Light, які ў нас быў, перацягнуў гэтую менюшку, і мы проста трымалі яго. Наш шрифт работа Light, аўтаматычны памер я пакінуў, памер, зазор паміж кожны элемент. Першым пунктам той фонд, які мы выкарыстоўваем, так? Потым, які канкрэтна яго тып, калі яго там некалькі знаходзіцца. Потым, якога, ну, памера, скажем так, будуць сэмплы. Гэта не вельмі важна, можете пакідаць аўтаматычнае. Далей, які зазор будзе паміж усімі літарамі. 5 пікселей нармальна, можете пакіньце 5 пікселей, так? Вам можа гэта быць прынцыпова, але, ну, заўважыце, мы потым дойдзем да гэтага момента. Тое, што мы зараз генеруем, у нас атрымаецца 3 файліка. Матэрыял, Atlas і тлумачальнік Атласа. І вось гэтыя штукі зараз пайдуць у тлумачальнік Атласа. Метад пакавання лепей аптымальны, каб ён знайшоў, як максімальна ў вялікі Атлас умясціць як мага больш сімваляў. Зараз вось гэта Atlas Resolution, гэта вельмі важна. Для вас гэта будзе вельмі важна, калі вы у гэтым самым знаходзіцеся ў гульне, ну, якой-небудзь, вы можете паглядзець у гульне у яе асетах, якога памера іх Атлас, і выкарыстаць такі жа. Вось, я выкарыстаў 1024, таму што у мяне да халеры літары. Я вырашыў, ну, у маім Атласе выкарыстоўваецца не адна мова, а адразу усе мовы, якія ёсць у цэлым наборы шрифтоў. Давайте да гэтага, дарэчы, можа варта зараз ісці, не? Давайте скончу з фонтамі і потым пакажу, як яны запакоўваюцца канкрэтную гульню, а то мне падаецца, забег з гэтым трошкі наперад. Вось. І тут ёсць варыянты. Вось тут вельмі цікавая штука. Гэты пункт самы больш за ўсё ўплывае, і ён вельмі па-рознаму можа працаваць. Вы можете ўзяць усе сімвалы ў файле, не рэкамендую гэтага рабіць, таму што вам хутчэй за ўсё не спатрэбіцца ўсе літары, якія ёсць у гэтым шрифты. Вашы шрифты могуць быць гіганцкімі, і там можа быць проста бясконцая колькасць літар. Плюс яшчэ
не заўсёды чамусьці ён запакоўвае іх усе і атрымліваецца нейкая там бязглудзіца ўвогуле. Вось, ёсць розныя варыянты, як яны запакаваны. У ідэале я пакуль для сябе як зразумеў, яно будзе аднолькава ва ўсіх гульнях, калі вы будзеце выкарыстоўваць свае сімвалы, яно будзе працаваць стабільна. Таму што у Disco Elysium нічога акрамя гэтага не працуе. Іншыя варыянты не будуць працаваць. Пры гэтым я пакажу яшчэ, дзе, калі вам спатрэбіцца, я заўважу, вам пакажу, дзе гэта замяняць. Гэты character set, ён будзе ўсплываць. Набор сімваляў, так, наш кастомны. Тут вы можете набраць набор сімваляў, якія вам цікава запакаваць. Вы думаеце, што вам патрэбна проста кірыліца, так? А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, І, ну і так далей. Ну і там У, напрыклад, вам патрэбна. Вам патрэбна яшчэ і маленькія варыянты гэтых літар, так? Вам патрэбна яшчэ ўсе сімвалы, усе плюсікі, мінусікі, кавычкі, усе сімвалы, якія вы будзеце выкарыстоўваць у гульне. Гэта да халеры сімваляў. Я зараз, я не ведаю, як падзяліцца з вами, каб вы забіраеце сабе, захоўваеце, калі вы збіраецеся гэтым займацца. Я пакрыху дапаўняю гэты файлік сабе. І ўжо стварыў яго. Але так, зараз Disco Elysium, пераклады і нашыя фантасаты, вось усе літары. Я ўжо стварыў такой радок. Я зараз яго ў чатку вам закіну. Вось вам ОБС, вось вам у чатку. Забірайце. Я яшчэ гэта на YouTube трэба будзе не забыць, на YouTube таксама дадаць вось гэтую штуку. Гэта ўсе літаркі, якія ёсць у Disco Elysium, там ёсць прапушчаныя некалькі. Для гішпанскай прапушчана адна N, для, N такая зверху палосачкай, так? І прапушчана турэцкая такая, як І, толькі без кропкі зверху. Вельмі асабістая літара, лёгка яе прапусціць. Гэтых двух літар там няма, але гэта літары, якія ўключаюць у сябе украінскую, французскую, ангельскую, нямецкую, польскую, турэцкую амаль, гішпанскую амаль, акрамя аднаго сімваля, і, атрымліваецца беларуская, расейская. Вось такі набор літар. Можа быць, там чагосьці няма, але зноў жа гэта можа вызначыцца толькі тады, калі вы ў гульне знойдзеце, што вы штосьці прапусцілі. Мы бяром гэта літаральна ўсё, гэта як яно ёсць, я запіхваю сюды. Гэта ўсе нашы літары. Рэжым рэндера пакідайце SDF-AA, але могуць быць нюансы. Там ёсць нюансы для вашай гульні, магчыма, вам прыйдзецца перабраць некаторыя штукі. Font Features не бярэм, нам не патрэбны яны. Націскаем Generate Font Atlas, і ён зрабіў нам атлас. Гатова. Глядзіце, якая справа. У гэтым шрифце, канкрэтна ў гэтым шрифце, не хапае некаторых літар, ён паказаў нам. Там прабел дзесьці ёсць. Гэта нармальна, дарэчы. Мой прабел, там я дзесьці яго прадзёбваю заўсёды. Перанос, я там спецыяльна для сябе перанос зрабіў, ён яго не запакаваў, не знайшоў, і гэта нармальна. Але вось ёсць некалькі літар, якіх тут няма. Гэта А з шапачкай зверху. Гэта, па-мойму, у титрах у гульне ёсць у кагосьці імя з гэтай хернёй. Таму халера з ім. Шчыра не вельмі важна. А з двумя коскамі зверху адсутнічае. Гэта проста ў шрифта такога няма. То бок шрифт проста сам не падтрымлівае такое. Для нашай мэты гэта не вельмі прынцыпова, так? Але заўважайце, глядзіце тое, што тут не запакавалася. Сачыце за тым, каб там не было таго, што вам рэальна патрэбна. Вось. І атрымліваецца, вось гэтых двух літар там няма. Яны не вельмі важныя, але няхай будзе. З'ясі яшчэ гэтых мяккіх французскіх булак, ды катайся на бугаце. Разумееш? Але ёсць, гэтага недастаткова. Гэтая фраза не ўсе літары, не ўсё патрэбнае закрывае. Так што бярэце, захоўваеце. Захоўваем мы у фонты, так же сама, як asset, SDF asset. Мы атрымалі робота Light SDF наш файлік. Той, што дзеля чаго гэта ўсё было зроблена. Трапілі сюды. Бачыце, у нас ёсць SDF, і ў яго ёсць яшчэ адразу атлас, пра які я казаў, вось справа знізу яго можна праглядзець. Ёсць матэрыял, ён выглядае вось так. Матэрыялы нас насамрэч не цікавяць. І там будзе яшчэ тлумачальнік для яго. Тлумачальнік у нас ёсць вось тут яшчэ. Ён праз Unity гэта змяняць вельмі проста. Вы можете змяняць некаторыя штукі, яны будуць уплываць на тое, як шрифт будзе выглядаць у гульне. Нам будзе ўсё складаней. Ідзем далей. Наступны крок гэтага ўсяго. Мы бяром, захоўваем. Так? Захавалі праект. Зараз нам патрэбна зрабіць гульню. Мы робім гульню. Build and Run нас цікавіць. Абіраем, куды мы яго будзем рабіць. Я яго пакінуў тую же папку. Гэта назову Build папку. Няхай будзе. Без розніцы, як вы назавеце. Стварыць яе патрэбна. Давайте, будзе Build. Абралі.
у яе збілдзіцца гульня. То бок вось гэта гульня як бы. Мы ўжо зрабілі гульню. Віншую нас. Віншую вас з вашай першай гульнёй. Білдзіцца гульня. Яно скончыць, і мы атрымаем наш шрифт. Усё яшчэ у любы момант. Агульна, калі гульня будзе збілджана, я буду ўсё па кроках далей. Ну вось, блин, я толькі пачаў ужо вас рыхтаваць да таго, што будзе далей. Я націснуў ран. Я хацеў... Вось яна наша гульня, віншую. Давайте выйдем за яе. Я забыўся одну штуку зрабіць. Мне патрэбна было зайсці, выбачаюся, лепей націскайце Build Profiles, вось гэтую штуку. Там можна націснуць вось Windows, нас можна пакідаць усё як ёсць. Build, просто Build націскайце і атрымаеце сабе гульню. Зноў жа, абіраеце куды. Гэта будзе трошкі хутчэй. Тым больш, калі я ўжо праект стварыўся. Глядзіце, як выглядае. Мой Project 1 Data. Гэта якраз таки гульня пабудаваная, гэта мінімальны як бы праект сабраны у нашай гульне і як бы у нас ёсць дата. Мы ідзем у нашу дату, у ресурсы. Не, пачакайце, куды яны былі. Яно ўсё запакавала хутчэй за ўсё просто вось сюды ў ресурсы. Глядзіце, якую штуку робім. Бяром у ABA нашу цудоўную. Бяром, ідзем у гэты праект. Ідзем у... Дзе ён? Так. Translation Stream. Куды я её захаваў? Слухайце, куды ён навогуле захаваў гэта? Так, трэба знайсці. Яшчэ раз Build, Data, Unity Project. Добра, пойдзем туды. Трэба было абраць нейкія больш зручныя. А то далёка. Unity Project. Де? Unity Project. Вось гэта My Project 1 наш. Build. Гэта збілджаная наша гульня. Ёсць My Project 1, ніжняе падкрэсліванне Data. Мы шукаем, ёсць файлік Resources Assets альбо Shared Assets. Вам падойдуць абодва, яно запакавалася хутчэй за ўсё абодва. Калі не, мы зараз пераправім, знойдзем нашыя патрэбныя. На Transport Tycoon Deluxe адправляецца яшчэ 1000. Дарэчы, хутка будзем рулетку круціць. Праз 10-15 хвілін. Калі у вас ёсць жаданне паспрабаваць прасунуць сваю гульню і даць ёй большы шанец, каб яна перамагла сёння на рулетцы, то рэкамендую гэта зрабіць, у вас ёсць яшчэ 10 хвілін. На Resources Assets заходзім сюды і дзе наш знаходзіцца Liberation Sans нас не цікавіць, нас цікавіць наш Exa. Давайте адсартуем па тыпах. Не, нам патрэбна па імені, давайте па імені. У нас быў Exa, наколькі памятаю. Не, пачакайце, не Exa у нас быў. У нас быў Roboto. Roboto будзе ўнізе. Дарэчы, пошука нармальнага таксама тут няма, таму шукаем проста па літарцы. S вышэй. Дзесьці сярод гэтага, вы разумееце, я збудаваў вельмі базавы праект. І дзесьці тут у нас ёсць Roboto. Мы нават ведаем назву, мы яго ўжо шукаем. Магчыма, не той файлік. Так, хутчэй за ўсё гэта не той файл. Render. Restructure right. Так, ён будзе ў іншым файліку тады. Іншы файлік. У нас ёсць Shared Assets у яго. І Roboto. Давай, калі ласка. Вы уяўляеце сабе, гэта ў гульне, у якой няма нічога, акрамя проста задніка. Уяўляеце сабе? Блин, дзе яно маё? Куды яно падзелася? Забыўся. Мы не запакавалі яго ў гульню. Важны этап прапусціў. Глядзіце, асет я зрабіў, але гульня, калі збілдзілася, яна гэты асет не выкарыстала, таму што ён не выкарыстоўваецца ў гульне. Увага. Бяром, дадаем у гульню, у сцэну, новы аб'ект. Тут можна абраць UI, text Mesh Pro. Ствараем новы аб'ект. Пішам новы тэкст, нейкі, што ён там, маленькі зусім просто? У яго можа просто фонд? Што ён там, памера такога маленькага? Дзе ён? Ён Ух ты ж халера, наадварот.
Вось гэта наш новы тэкст, так? Там я падумаў, ён занадта маленькі, не, хаця вось он тут. Шрифт у яго font size 36, давайте яго да 15, допустим, до 16 знізім. Вось, гэта наш шрифт. Калі мы ўсё правільна атлас стварылі, вы, дарэчы, можете праверыць тут літаральна. То бок, калі у вас правільны атлас, вы можете літаральна паспрабаваць тут літаркі і як яны будуць выглядаць. Толькі, дарэчы, я не той шрифт яшчэ пакуль абраў. Абіраем правільны шрифт. Нас цікавіць работа Light наш створана. І вось наша работа Light будзе выглядаць вось тут так. І бярем новая гульня. Напрыклад, так. Вось у нас ёсць надпіс. На Broken Sword 1 управляецца 1000. Дзякую вялікі. Вось. І вось яна наша новая гульня, якую мы будзем выкарыстоўваць. Вы можете патэставаць ваш шрифт, калі вы прапусцілі штосьці, звярніце ўвагу, яно вось тут ёсць. Сам ён ствараецца зноў жа, гэта мы стварылі аб'ект у гульне, і толькі тады сам асет будзе запакаваны ў гульню. У прынцыпе, мне адсюль нічога не патрэбна, акрамя тэста вось гэтага. Я захоўваю праект і зноў білджу яго. Build Profiles і білдим яго у папку Build. Вітаю, Вулчара. Ты якраз на шрифты трапіла. У сярэдзіну пры гэтым, у самую адуху зараз будзе. Ладно, не такая адуха, там насамрэч не той, каб праблемна, просто трэба быць супер уважлівым. Праблема са шрифтамі ва уважлівасці. Я ўжо зрабіў шмат крокаў, і калі вы пераблытаеце хоць нейкі крок, вы вось пачынаючы з гэтага моманта не зможаце ні халеры праверыць. Вы зробіце яшчэ шмат крокаў і забудзецеся нахрен, калі вы хоць штосьці дзесьці прапусцілі, вам прыйдзецца пачынаць спачатку ўсё. Вось, са стварэння атласа і вось гэтай кропкі. Я стварыў праект, так? Мы з яго, з гэтага праекта бяром, распакоўваем файлік. Давайте, ён ужо не актуальны, там у нас. Бяром, адчыняем. Ресурсы, і я думаю, што, па-моему, яно ў ресурсах павінна быць. Мы сюды ў ресурсы заходзім. Шукаем работу. Зноў. Пошук павінна, вы павінны ідэальна набраць слова, і там ён яшчэ можа словы дадаваць, таму нам гэта не падыдзе. Render, write, rule. Няўжо ўсё ж такі не тут. Rigid, RT handle. Не, ўсё ж такі ў іншым файліку. Блин. Ладно. Бяром і ў shared assets. Залазім. Shared assets 0. Тут шукаем. Где ты наш работа? Работа. Работа Light. Ты павінен быць тут. Да няўжо? Што я зрабіў не так? Яно павінна быць тут. Добра. Глядзім яшчэ ресурсы. Гэта не тое. Дефолтныя ресурсы, плагіны. Дебаг інфармацыя, гэта ўсё не важна. Гэта для дебагаў. Узровень. Можа ўзровень? Рэальна? Ён ўзровень запакаваў? Глядзіце, зноў жа, вы калі як распрацоўшчык, вы сабе Unity зрабілі, там праект, націснулі збілдзіцца, ён запускаецца, ўсё добра. На гэтым вы скончваеце. Дзе праблема моддынга пачынаецца, гэта тое, што Unity можа вырашыць, што ён запакуе ў іншы файлік. І мне падаецца зараз праблема ў тым, што ён якраз такі ўзровень сам запакаваў гэта, так? Зараз вызначыцца, што рэальна ён тут. Рейтрейсінг, рендеры. Рейтрейсінг, разумееце, у нас уже рейтрейсінг ёсць. Ды халера, ты дзе? Куды ты падзеўся? Не можа быць такога. У нас-то файлікаў не той, каб шмат, каб у іх шукаць. Узровень. Global Asset Manager можа быць вось гэтыя. Global Game Managers. Вось тут? Калі тут, тады ўжо ладно. Ну, гэта проста ўжо у нас файлікі скончваюцца, дзе гэта можа быць. Альбо нешта не так запакавалася, то бок яго просто тут няма нідзе. Я губляю час зараз. Чаму я яго не бачу? Цікавостка. Отправляется одразу у нас полетел на Baldur's Gate 1 2500, на Ведьмара 1 2500, на Portal отправляется 5000. Дякую вялікі. Так. Ён павінен быць тут. Ён рэальна, ну, мне я ўжо збілдзіл, так? Збілдзіл з гэтым шрифтом. Шрифт у нас работа Light. Дакладна захавана. Яшчэ прылятаем. На яшчэ прасоўваецца. Портал атрымлівае яшчэ 3000 наверх.
Так, ну, в прынцыпе, хутка будзем круціць рулетку, но я дам яшчэ 5 хвілінак. Пакуль усе, хто жадаюць, можаце падакідваць. Трошкі у вас часу ёсць. А я пакуль спрабую зразумець, што я мог зрабіць не так. Ён ёсць. Я бачу яго ў гульне. Калі мы яго запусцім у гульне, ну, я не пабачу гэтага на камеры. На камеры. А, не на камеры нават ёсць. Такі ён расплывісты нейкі. Ну ладно, гэта прадпрагляд у любом выніку гульні. Каб вы разумелі, вось гэта камера, я магу новую гульню упихнуць куды жадаю, каб мы потым у гульне маглі гэта паглядзець. Але гульня нас не цікавіць, нас цікавіць толькі асет. Што я прапусціў? Памеры, градыенты... Гэта ўсё не важна. Гэта ўсё не важна. Не, я зрабіў літаральна тое, што патрэбна. Но я ўпэўнены ў том, што гэта ўсе крокі, якія я рабіў, ён павінен быць у гульні. Давайте яшчэ раз билдам яго. На ўсялякі выпадак зачыню Asset Manager гэта. Захаваем праект, каб ён, не ведаю, чаму ён зараз яго нам не дае. Чысты билд. Давайте так. У чыстую зробім. Ну, я ж захаваў сцэну. Дзіўны нейкі. Я ж захаваў сцэну. Ён такі, жадалі бы вы захаваць змены ў вашай сцэне? Я такі, блин, я ж захаваў сцэну. Што за халера? Добра, ён зрабіў новы билд на чыстую, павінен зараз выправіць. На Baldur's Gate 1 і на Ведьмара яшчэ адпраўляецца. На Baldur's Gate 1 2500 і на Ведьмара 1000. Дзякую вялікі. Так, добра. Добра. Зараз распаковваем. Зноў шукаем файлік наш фонд. Фонд, па ідэі, павінен прасачыцца ў шмат які. І ў ўзровень, і shared asset, калі шчыра. Таму вельмі дзіўна, што... Вось ён адразу нават на самому версе. Давайте зараз я яго адсартую ўсё роўна, таму што назвы могуць быць дзе заўгодна, не абавязкова на самым нізе, на самым версе. Але нас цікавіць, я жадаю паказаць гэты тры файлікі. Вось яны, наша работа. І яны называюцца работа Light SDF. Гэта наш тлумачальнік якраз такі. У нас ёсць атлас гэтага шрифта і ёсць матэрыял, з якога зроблена будзе гэта, калі ён будзе выглядаць у гульне, ён можа мець тэкстуру і, напрыклад, мець тэкстуру, не ведаю, пяска, напрыклад, я не ведаю, што-небудзь такое. Але, звычайна, ён там даволі дэфолтны. Матэрыял мы не крадаем увогуле. Матэрыял мы пакідаем так жа, як ёсць у гульне, нас цікавіць гэтыя два файлікі. Давайте іх экспартнем. Экспартнем атлас. Атлас у нас з'яўляецца тэкстуркай. Гэта звычайны PNG файлік. Для таго, каб распакоўваць у ABA, ну, у гэтай прыладзе, нам патрэбна тэкстурку просто так не распакуеш. Трэба націскаць Plugins і Export Texture. Распакавалі. Бачыце, у нас ён у PNG. Я бяру яго, адпраўляю ў наш стрымаўскую папку нашу. Ёсць. Распакавалі. І нас цікавіць будзе вось гэты monobehavior, ну, інфармацыя по самому атласу. Яго мы экспарт-дам робім і зробім JSON-ом, таму што ёсць нюанс. І канкрэтна яго прасцей JSON-ом рабіць. Распакавалі і яго. Ідзем у нашу папку, і у нас ёсць две добрыя рэчы. Вось он наш PNG-шка наша, глядзіце, якая прыгожая. Блин, ну, яна такая чорненькая, але, каб вы разумелі, там усе літаркі, нам ўсё дрэнна бачна. Лепей, каб яна была светленькая, але якая ёсць, нас не гэта цікавіць. І JSON наш. Гэта JSON файлік. Блин, зноў адчыняецца ў гэтым самым. Я адчыню Visual Studio, і я рэкамендую вам скарыстацца нейкім дадатковым інструментам, таму што ў звычайным нататніку гэта выглядае вось так. І гэта даволі доўгі файл, які мы зараз будзем змяняць і запакоўваць у гульню. Вельмі доўгі файлік. Яго нам патрэбна будзе змяніць толькі пэўныя радкі. Мы не замяняем яго цалкам. Нам патрэбна будзе толькі канкрэтныя рэчы ў ім замяніць, і не ўсе. Вельмі уважліва іх змяняць. Таму што калі вы зробіце памылку, вам прыйдзецца рабіць працэс з самага пачатку. Вось, вы гэтага не жадаеце. Мы заменім пэўныя радкі. Гэта у нас той, які у нас з гульні нашай атрымаўся. От з нашай гульні атрымаўся. І гэта тое, што нам патрэбна будзе адправіць, то бок гэта работа Light, які мы жадаем замяніць. Замест гэтага, ну, у гульне ёсць свой шрифт, і мы жадаем шрифт у гульне замяніць. Так? Што я зараз зроблю? Я бяру, мне патрэбны такія ж файлы, нават не такія ж файлы, мне цікавіць толькі вось гэта з таго, што мы будзем JSON файлік гэты змяняць. Я зайду ў Disk Elysium, і з Disk Elysium достану шрифт. Шрифт канкрэтна, які ў нас адпавядае вось гэтаму галоўнаму меню. Ну, зараз у нас, на жаль, гульня зачынена. Дарэчы, Unity у нас нам зараз не спатрэбіцца. Калі мы ўсё правільна зрабілі, то Unity нам не патрэбна. Ужо больш можна зачыняць.
Так, ідзем. Ідзем наш там лабя. І закриваємо гэту штуку. І адчыняем зараз файлік у гульне. Гульня адпраўляецца сюды. Шрифты, нагадую, памятаеце, там былі зменены 3 файла ў модзе. Шрифты, малюнкі і локетс. Локетс, як мы вызначылі, гэта тэкст. Шрифты, гэта шрифты. Тут нічога складанага. Але якая асаблівасць? Канкрэтна ў Disco Elysium яна можа, ну, просто так зроблена. Ёсць шрифты для ёсць арабскія шрифты, яны асабіста ляжаць. Ёсць шрифты кітайскія, яны асабіста ляжаць. Ёсць шрифты ангельскія, яны асабіста ляжаць. Дарэчы, вось гэтыя 2 штукі можна выдаляць. Гэта я за пакупкай там займаўся. Это нам не вельмі патрэбна. Ёсць шрифты ангельскія, ёсць шрифты японскія, карэйскія, расейскія і традыцыянальныя кітайскія. Вось. Якая штука? Як вы можете заўважыць, польскага тут няма. Польскі насамрэч выкарыстоўвае ты ж самыя у гульне, ён выкарыстоўвае тыя ж самыя шрифты, што выкарыстоўвае цэлая група моў у гульне. І нам, калі мы жадаем замяніць польскую мову, то нам прыйдзецца замяніць файлік ангельскі. Вось. Яго мы будзем зараз раскрываць, ангельскія шрифты. Глядзім, што ёсць. Тут толькі шрифты. Як вы бачыце, шрифтоў у гульне хапае. І нам, калі мы там вызначалі, які мы шрифт будзем замяняць, нам трэба зразумець, які шрифт дзе. То бок вось тое, што я там немножко паглядзеў, гэта адзін са шрифтоў. І я не вельмі памятаю, які канкрэтна з іх. Па-мойму, гэта робіцца ўсё пераборам. Ну, канкрэтна, то бок, я бы у вашым выпадку я бы замяняў усе, якія ёсць у гульне, не разбіраючыся. Але, зноў жа, вы глядзіце, мы ўжо знайшлі шрифты, у нас літаральна ёсць добра болт, добра бук і гэтак далей, мы можам іх, в прынцыпе, пашукаць па назвах, так? Шукаем добра бук, напрыклад. Ён, хутчэй за ўсё, не будзе, па-мойму, на гэтым самым, на Google Fonts, таму што ён не бясплатны. Так, добра. Літаральна добра. Шрифт добра. Глядзіце, як ён добра фонд. Гэта вось гэты, але гэта не тое, што нам патрэбна. Гэта, хутчэй за ўсё, альбо добралайт. Добралайт. Альбо... Ну, хутчэй за ўсё, добралайт. Самый наиближайший. Так, жонка подтверждает, что это добролайт. Добро, я верю. То бок латиница. Там, ён, гляди, не зусім латиница. Там, ну так, латинка там ёсць. Просто яны вырашылі ў адзін набор шрифтоў перавыкарыстаць для асноўнага набор моў, якія яны рабілі. Просто кітайская, расійская і іншыя дадаваліся пазней. І яны тады даведаліся раптоўна, што ў іх шрифтах, якія яны выкарыстоўваюць, няма гэтых самых. Няма кірыліцы, ні кітайскіх іерогліфаў і іншага. Яны не сталі змяняць свой набор моў, яны дадалі просто наверх яшчэ дадатковыя шрифты і дадатковыя мовы. Анімацыя D20? Так, што з ёй? Я ўжо прагаварыў, на Unreal Tournament падправляецца 1000, 2000, дарэчы. І на Nier Automata адправляецца яшчэ 1000, дзякую вялікі. Ну вось, глядзім. Давайте, нас цікавіць добралайт. Глядзіце, у добралайту таксама ёсць 3 матэрыялы. 3 файлы. Матэрыял, сам тлумачальнік для Атласа і Атлас. Мы замяняем зараз, нас цікавіць канкрэтна толькі тэкставы файлік. Мы яго таксама экспартуем сабе і закінем сабе у стрімерскую папку. У JSON, каб нам было 1 у 1. У выніку у нас ёсць 2 файла. Так. Які вы можете змяняць просто нататнікам звычайным у вашым, ну, просто якія усталяваны. Ёсць праблема з гэтым, для тых, хто ведае, тыя ведаюць, што просто халеры у вас вочы моцныя павінны быць, каб вочы не вылезлі нахрен. Бяром, так, Робота Лайт гэта я здабыў, і Добралайт гэта мы здабылі з гульні. Зноў жа, адчыняецца ўжо прылада мая. Так, давай нататнік. Возьмем, вось, ён выглядае так же сама, але ён тут у нас напісана імя ў яго Добралайт, якраз такі той, які у гульне. Давайте, каб мы блытаніны не было, я зараз напишу. Нам стала вядома, што Добралайт у гульне, так, гэта шрифт, які платны. Мы замяняем яго на як жа ён? Робота Лайт. Які жадаем запакаваць.
Я вырашыў заляцець у ДНД, паспрабаваць пагуляць, падзялюся адчуваннямі. Добра, я вельмі падтрымліваю гэта. Глядзі, я не як бы жудасна зараз не гучала. Я ўжо казаў гэта на стрыме, што ДНД вельмі рознае за розным сталом. Так што можа быць, ну, глядзі, як для цябе, калі хобі спадабаецца, цудоўна. Можа быць, табе не можа не спадабацца стол і людзі, з якімі ты будзеш гуляць. Я рэкамендую гуляць з тымі людзі, з якімі табе камфортна. Типу, вось комфортно, ведаеш, ты адчуваеш сабе ў сваёй талерцы. З такімі людзьмі гуляць у ДНД. Гэта важней, чым тое, каб вы гулялі у, ну, як бы, вайб ад людзей будзе значна больш важным за сталом, чым што-небудзь іншае. Ось. Vampire the Masquerade Redemption атрымлівае 5000. Вау. І вітаю, Ілхук. Дарэчы, можа ўжо варта і самы час круціць рулетку? Просто у нас все закидывают и закидывают. Я бы, як бы вам жадал дать магчымасць. Ну, давайте, може, яшчэ дам. Яшчэ апошнія 5 хвілін даю. 5 хвілін назад, 10 хвілін назад гэта уже казал, ну ладно. Ось, дам вам трошки часу. Мы заменяем shift Добра Light на Работа Light, які мы самі приволокли. Добра заменяем на работу. Так. Было добра, стала работа. Так. І. Дзе яно мне было? Вось, гэта у нас асет гульні самой, канкрэтна гульні Disco Elysium. Мы ў яго павінны будзем запакаваць. Перад гэтым мы павінны змяніць файлік. Для змены файліка мы можам карыстацца як і тэкставым файлікам, просто нататнікам, і сядзець яго, змяніць радкі, але я вам рэкамендую усталяваць нейкую прыладу, якая дазволіць вам хаця бы бачыць сінтаксіс гэтага JSON-а. У вас ёсць варыянтаў шмат, насамрэч. Мае фаварыты гэта Visual Studio Code. Вам не бачно будзе, чую ўсё. Не бачно? Бачно яшчэ. Там просто уже место пакрыху скончваецца. Давайте я вось так падыму і, блин, ну там нізе файліка, давайте отступ яшчэ зраблю. Вось так. Visual Studio Code можа быць карысным вам для гэтага. Гэта тэкставыя рэдактары ўсё. Ну, як бы дазваляюць рэдактыраваць тэкст, так што, ў прынцыпе, яны просто будуць з вашымі гэтымі файлікамі тэкставымі працаваць. Ёсць яшчэ Notepad++. Вось. Ёсць яшчэ розныя варыянты, але я карыстаю ў асноўным толькі гэтыя два. Ну, ёсць яшчэ парачка, але яны вам не патрэбны, яны не бясплатныя. Ну, вам хутчэй за ўсё спатрэбіцца штосьці гэтага, дзе абедзве прылады бясплатныя і зручныя. Карыстацца яны вам могуць эканоміць шмат часу, таму што я зараз пакажу, чаму канкрэтна. Вось, там патрэбна трошкі разумення фармата JSON для таго, каб змяняць гэтыя файлікі, але зараз вы ўсё пабачыце, я думаю, вы можете гэта паўтарыць. Давайте я запущу Visual Studio Code. Он у меня есть, так. У меня ўжо адчынены тут Добра Light, он там еще спрабаваў прорывацца і адчыніцца. Давайте яго сюды закінем. Нам патрэбна будзе рэдагаваць Работа Light, тады яго сюды яшчэ, вось у бачок. Вось наши два файліка. Нам патрэбна наадварот, давайте наадварот зробім. Работа зробім вось тут. Так? Мы з работа, то бок злева, пераносім радкі ўправа, але не ўсе, вельмі канкрэтныя радкі. Работа наш. Глядзіце, давайте пра фармат JSON трошкі. У яго ёсць, фармат JSON выглядае наступным чынам. Я яго пакажу вам у нататніку. У нас ёсць, пачынаецца ўсё з аб'екта, ўсё ў JSON гэта аб'ект. Аб'ект гэта вось выдзяляецца такімі вось скобачкамі, так? У гэтым аб'екце можа быць нейкая штука, напрыклад, імя. Вось. І можа быць яе значэнне. І маё імя Angry Ralph. Так? Вось. У гэтага, унутры гэтага аб'екта, ну і вось так яно і захоўваецца. Напрыклад, узрост. Так. І там можа быць 2 гады, напрыклад, як лічба. Вось так, вось розніца, то бок гэта лічбачка ў нас будзе, вы заўважыце гэта. Колькі я п'ю гарбаты, там, ці per day. Ці гарбаты ў дзень. 1 мільён і 10 тысяч з паловай. То бок вось ён фармат, у канцы гэта ўсё скончваецца коскамі. Вы можете пабачыць гэта ўсё тут, але мне патрэбна вам патлумачыць, як гэта хаваецца, таму што мы будзем змяняць толькі некаторыя радкі на нейкія пэўныя радкі. І трэба не зламаць фармат. Дарэчы, нам у гэтым дапаможа яшчэ сам рэдактар, бо калі фармат зломаны, ён мы гэта падкрэсліць як памылку. Нам будзе гэта відавочна. І глядзіце, унутры гэтай штукі можна яшчэ хаваць яшчэ адны аб'екты. То бок, напрыклад, каты. У мяне ёсць каты і
Катоў у мяне некалькі. Ёсць такая штука, як масіў, то бок некалькі аб'ектаў. Яны квадратныя скобачкі, так нашыя. Так. Скобкі? По-моему, скобкі. Я забыўся на слово. Вось мае каты. Дарэчы, у чаце каты з'явіліся. Вось мае каты. І мае каты могуць быць, гэта будзе два аб'екты. Так? Раз аб'ект. Коска. Два аб'екты. Гэта каты у мяне, і яны могуць мець у сябе нейкія свойствы. Іх імя, напрыклад. Імя Люцык. Ляцык, Люцык. Імя майго кота, так? І ў яго можа быць там узрост. Напрыклад. Гэта ўсё вялікі прыклад, і гэта для паразумення тлумачэння, як гэта выглядае. У яго колькі яму зараз? 3 гады? 2,5 дзесьці. 2,5 давайте вось так. 2,5 гады майму коту. Так? І у мяне ёсць Фрэя. Таксама будзе у нас. Я гэта пишу зараз спецыяльна вам. Візуальна прыкладна, як гэта выглядае. Яно, дарэчы, нязграбна ўсё вельмі недарэчна, але я просто я прыклад вам прыводжу. Тут у нас будзе больш адфарматавана і больш прыгожанька. Але фармат я зараз не зламаў. Фармат як ёсць, ён правільны, так? Я яго не парушаю. Вам курс невялічкі па JSON, так? Так. І Фрэя, так? Фрэя, вось яна у нас ёсць. Гадоў ёй столькі ж, яны разам, яны братік і сястрычка, таму бяром і узрост у іх 2,5 гады. Так? Мы можам дадаць яшчэ што-небудзь сюды і якую-небудзь інфармацыю. Ну, прынцып як бы плюс-мінус зразумелы. Мы можам хаваць у гэтым фармаце нейкую інфармацыю, і гэта тое, чым карыстаецца гульня. Ну, не гульня, дарэчы, а мы распакавалі ў гэты фармат. Я рэкамендаваў гэты фармат, таму што зараз будуць фішкі, якія нам карысны канкрэтна з JSON. І канкрэтна з рэдактараў ужо. Плюсы мы нейкія атрымоўваем. Нам патрэбна замяніць. У нас ёсць вось такі аб'ект нейкі, і нам патрэбна яго даныя запіхнуць у нейкі іншы аб'ект. То бок нам патрэбна будзе замяняць узрост, напрыклад, быў 2, мы замяняем на 4, напрыклад. Колькасць гарбаты нам патрэбна будзе замяніць на вось такую. Нам патрэбна злева перанесці ўправа, але не ўсё. І вось што не ўсё, зараз я і буду паказваць. У нас супадаюць, глядзіце, напрыклад, ёсць радок mname. Дарэчы, парадак не важны. Парадак можа быць пераблытаны, і вось гэта чаму нам патрэбна быць уважлівымі. Глядзіце, ёсць імя, і справа ў гульне у нас ёсць добралайт. І вось у нас, напрыклад, справа імя добралайт, злева у нас работа лайн. Потым ідзе у нас у нашай версіі як бы ёсць радок версія, а тут проста іншая рэч. То бок яно пераблытана, але яно можа быць дзесьці там ніжэй. То бок гэта m-version можа быць там дзесьці ў файле яшчэ ніжэй знаходзіцца. Што мы будзем рабіць? Нам патрэбна замяняць, звярніце ўвагу на, калі вы будзеце замяняць, вам патрэбна замяняць наступнае. У FaceInfo вам патрэбна замяніць усё, што ніжэй, вось гэтага, ну, літаральна, endpoint size, scale, колькасці юнітаў, наколькі высокая лінія, наколькі там яшчэ дадатковая інфармацыя ўся па шрифту, яна патрэбна вам там, і колькі, напрыклад, памер адступаў. Таксама вам будзе важна. Гэта як бы тое, што запакавалася ў нас у гульню. Давай нам патрэбна... Давай яшчэ бул. Дарэчы, нам не патрэбны будзе, і таму я яго не буду кранаць, добра? Дайце нам дужкі ў форме катоў, ну вы бачыце, якія ёсць. Бяром гэта і запікваем у наш гэты самы. У наш работа добралайт, то бок, ну вось якраз такі ў гульню. У гульне будзе падмянілі, так? Ёсць. Далей, тут зноў жа пераблытана, бачыце, далей ідзе спіс гліфаў. Спіс гліфаў вельмі важная халера, і нам патрэбна будзе яе запіхнуць. Вельмі важна, вельмі важна. Але ён доўгі. Гліфы у тэрміналогіі шрифта, гэта ўсё гліфы ідуць. У тэрміналогіі шрифта гэта усе сімбалі. Вось гэта на атласе, які у нас з'яўляецца, любая літара, яна з'яўляецца як бы гліфам, то бок сімбалем. І ён гіганцкі, бачыце? Нам патрэбна яго поўнасцю замяніць цалкам. Давайте знойдзем яго ў нашым левым. Ёсць он glyph table. Вы можете выдзеліць і яго замяняць поўнасцю, просто вось так вось выдзяляць і ісці далёка. Але для чаго я вам рэкамендаваў усталяваць нейкі рэдактар? Таму што вы можете зрабіць наступнае. Просто згарнуць увесь glyph table. І там, і вы можете просто ўзяць, выдзеліць і замяніць яго поўнасцю увесь glyph table з аднаго на іншы у канцэ. Потым наступнае. Таблічка знакаў. Вам яна таксама патрэбна. Яе бяром, яна таксама у нас тут ёсць.
замяняем яшчэ і таблічку гэтых самых знакаў. Тэкстура атласа у нас не бянтэжыць, не кранайце яе, пропускаем. Нам патрэбна выкарыстаныя квадраты, ну, как бы квадраты для зоны для гліфаў. Гэта таксама сутыкаецца з гэтым самым, з тым, як што яно літаральна кажа пра тое, дзе знаходзіцца на атласе які сімбаль, каб ён мог знайсці і супаставіць іх канкрэтнаму сімбалю, так? Глядзіце, тут ёсць два такіх набора: Used Glyph Rects і Free Glyph Rects. Вам патрэбны абодва. Адпраўляем іх таксама. Font Features вам не патрэбны, я шчыра колькі не эксперыментаваў з імі, нават калі яны ёсць, вы можете іх не кранаць, просто пакіньце як ёсць. Font Weight вам таксама не патрэбна, можете не кранаць яго. Normal Style гэта ўсё вам не патрэбна. Font Info таксама не патрэбна. Давайте у гульне самой пагляджу. Вось гэта важна. Глядзіце, вось гэта будзе важна. Открутить казино. Добре, домовилися, уже 10 хвилин пройшло. Давайте на казино переключимся, а то я так буду без конца колупаться тут. Поехала наша. Як он там? Wheel Picker. По-моему. Picker Wheel. Вот он. Blade of Darkness атрымлівае 1000. Успомніўся стары інтэрнэт, калі на веб-старонкі выкарыстоўваўся адзіны файл значкоў, на кожны з якога пасылалася праз зрухі. Ну вось. І оно літаральна так і ёсць. То бок у цябе ёсць атлас, які кажа табе, што дзе знаходзіцца, і вы проста ўсё спасылаецца. Так. Мне патрэбна будзе спіс. Я яго зараз буду забіраць. Дзе там мой стрімер-бот? Спецыяльна у нас падрыхтаваныя даныя для галасавання, для нашай штукі. Гэта я толькі што забраў апошнюю, так што вось гэты апошні Blade of Darkness яшчэ праляцеў, але далей ўжо нічога не будзе, так? Так. І, як там было? Я кожны раз забываюся. Ось так. Дадалі спіс на аўторак. Мы не будзем рабіць таго, што патрабуе кааператыву. Так. Дайсы мы таксама выкідваем. Гэта таксама у нас кааператыў. Увесь стрым усё мякаць. Я кожны раз, калі гляджу, я узгадваю пра яго толькі на гэтай самай, на коле гэтым. Як толькі наступае, скончваецца стрым, у мяне пух, і ўсё, узнікае абсалютна памяць пра тое, што мы можам увесь стрым мяўкаць. Так. Трэба будзе нешта прыдумаць усё ж такі. Так, я нешта не бачыў, мне падаецца ўсё. Падаецца ўсё. Ну, калі трапіць, то мы проста пераролім. Добра. Знешні выгляд. Вельмі важна. Давайте ў гэты раз у нас будзе вось такі. Ага, блакітненькі. Перадасоўваем гэта ўсё. І зараз вырашаецца кожны раз мы будзем, ну, мы зараз вырашым, што во што мы будзем гуляць у аўторак. Што выпадзе, тое выпадзе. Падрыхтуем, пагуляем. Запускаю. Oxygen not included. Перамагло, і перамагло, дарэчы. Толькі у нас. Oxygen not included. Дзе ты у нас увогуле быў? Oxygen 3000 перамагло. На мяўкане было мемны момант, просто быў стрым з Тодзі і Багемай у Helldivers, і у мяне просто няма такой, у Багема ёсць кнопачка по типу, ну, усе мяўкаюць 5 хвілін. Вось, а я такі, блин, а як мне гэта зараз зрабіць, по типу, як мы можам мяўкаць 5 хвілін. І карацей вырашылі, што просто закінецца столькі-то і будзем мяўкаць. Але закідваць пачалі на ўвесь стрым, усе мяўкаюць, і мы як бы у нас там вось 5000 было закінута, 5 хвілін мы мяўкалі. 2500 мае. Ну вось, так. Будзем гуляцца Oxygen not included у аўторак. Ёсць варыянты. Дарэчы, давайте глянем яшчэ, хто у нас закідаў на Oxygen not included. SQLite Studio у нас ёсць. Зараз паглядзім яшчэ. Так. Oxygen наш. Oxygen. У мяне не адзначана. Гэта яшчэ да таго, як мы... да таго, як я палепшыў бота, у мяне просто падзначана, што чат закінуў і ўсё. Але думаю вось над чым. Што мы будзем рабіць? У нас ёсць... Frosty Planet з біёнікамі. Давай.
100% быў ты. Фросці з біёнікамі, ну давай. Новую пачну, і просто я не вельмі жадаю сваю старую калонію нейкую запускаць, бо я буду сядзець і разбірацца, што я там рабіў. І гэта для мяне самае сумнае, мне не вельмі падабаецца. Ведаеце, гульні такі, это адна з тых гульняў, якія ты забіў, зайшоў і такі, што за халера тут адбываецца? Што я ўвогуле спрабаваў? І ты ў выніку сядзіш і 2 гадзіны вырашаеш праблемы, якіх не існуе ў калоніі. Ось. Добра, давайте адзначым Oxygen Not Included, як пераможцу. Хуценька, каб я не забыўся на потым. А то колькасць балаў там усё яшчэ па тыпу завісла. Перамагла яна з 3000. Ёсць. І я вам адноўлю спіс таксама. Няхай таксама вам спіс пакажацца. Ну що, спіс у вас аднаўлённы. Едем далей. Мо закінуць мяў на катошкавую гульню, там Little Kitty Big City. Неблагі варыянт. Давай зараз. Давай зараз гэта зробім, бо, па-мойму, тады ўжо быў палепшаны гэты самы мяўкаць. Так, у нас. Ой, пушку. Мяў. Не шукаю. Што за халера? Увесь. Ну вось он, дакладна. Арэгана Люсі Вэль закидывали, і Nine Ravens. Ну давайте, Арэгана больш за ўсіх закінула, думаю, можна перанесці, трэба з гэтым усё роўна нешта рабіць. Зараз я возьму назву, гэта Little Kitty Big City. Я пойду. Little Kitty Big City. Ось она пойдзе сюды. Я ўсё гэта перакидываю на Little Kitty Big City. У нас там быў Стрэй, по-моему, яшчэ, але Стрэй я праходзіў. Таму, як бы, ну, не супраць, тым больш, што прапанова ад Арэгана, таму адпраўляецца туды, куды сказала. Давайте для вас яшчэ. Спіс аднаўлю. Оп, усё, паляцела ўсё туды. Што у нас? Вяртаемся. Глядзіце. Выбачаюся для тых, хто вельмі жадаў бы выкарыстоўваць гэты стрым як гайд на Ютубе потым на запісе, але ў вас разарвана будзе гэты момант. Давайте хуценька прабягуся зараз для тых, хто сачыць жадае просто выправіць і адзін заход і жадае, каб было запакаваны момант, скажем так, у гэтым, што канкрэтна патрэбна змяніць. Вам патрэбна змяніць частку не фонд інфа, частку face info, вось гэтай штукі. Вам патрэбна замяніць усё, акрамя назвы і фейс-індэкс. Вам не патрэбна гэта змяняць. Усё астатняе ідзе ў гульню. Вам патрэбна замяніць glyph table і character table. Адзін у адзін просто капуйце у гэты самы у гульню так, як і ёсць. Вам патрэбна памер атласа. Зараз будзе. Вось гэта важная штука. Яго патрэбна будзе шукаць зараз. Гэта згарнуць лепей будзе. Glyph table уходзіць, character table уходзіць. Glyph rects мы таксама ўжо скапавалі, але нас цікавіць, дзе там яно? Яно нават ніжэй тут апынулася. Вам патрэбна, калі вы змянялі памершых атласа, калі ён у вас адрозніваецца, вам яго патрэбна замяніць. У мяне атлас больш, чым у гэтым самым, чым у Disco Elysium. Быў арыгінальны, то бок я пашырыў, павялічыў атлас па памерах, каб улезла больш літар і, ну, ён там 1024 на 1024. Гэта, дарэчы, можна пабачыць яшчэ на ладу, каб вы разумелі, дзе яно, як оно спалучаецца ў нас. Зараз я адчыню. Это налада спалучаецца з Unity. Зараз я тыркну гэтае месца. Спалучаецца яно з наладай вось тут. Калі мы стваралі асет, бачыце, 1024 на 1024. Калі вы змянялі гэта з таго, што ёсць у гульні, а ў гульне вы можете паглядзець толькі калі распакавалі, вам спатрэбіцца яго замяніць. Інакш, ну, не патрэбна, можете пакідаць. Можете капаваць кожны раз. У прынцыпе, ад вас залежыць, таму што ён проста той же самы будзе заставацца. Elder Kings 2 атрымлівае 1000. Дзякуй вялікі. Добра, працягваем. У нас замянілася гэтая лічба, таму мы замяняем яе 512 замяняем на 1024. Отступ у атласе патрэбна замяніць таксама, калі ён адрозніваецца, таму што ён у нас адрозніваецца. Рэжым рэндера гэта я не памятаю дакладна, па-мойму, гэта альбо метад запакавання, альбо character set, вось гэтую штуку. Вам у ідэале ёсць у інтэрнэце дзесьці лічбы, чаму гэта ўсё супадае, то бок я дзесьці бачыў гэтае супадзенне. У ідэале вам знайсці той же самы рэжым рэндера, як і ў гульне, каб вам менш марудзіцца з гэтым.
Вось, вы можете, ну, у мяне супала. Як бы у мяне яно той же самы тып рэндера, ўсё ў парадку 4.1.6.5. Калі у вас адрозніваюцца ў двух файліках, у вас хутчэй за ўсё нармальна запакуецца. Вам патрэбна будзе пашукаць супадзенне. На Elder Kings 2 яшчэ 500 адпраўляецца. Далей, замяняем яшчэ поўнасцю used glyph rects і free glyph rects. Гэта дзве штукі. Гэта нашыя квадрацікі, якія у гэтым самым у шрифте выкарыстоўваюцца. Яны у нас увогуле тут. Алера ведае дзе вы? Вось яны былі вышэй. Вось іх мы абавязкова таксама замяняем. Гэта мы не кранаем, гэта мы не кранаем. Не абавязкова. Я спрабаваў з імі круціць, але нешта гэта ні халеры мне не дало нормальнага. Я результат нават не пабачыў. Вы можете, для некаторых гулін можа быць важным замяніць, як выглядае шрифт у розным па тыпу тоўсты, ну, жирны шрифт альбо нешта такое. Звычайна гэта вам не патрэбна, хутчэй за ўсё вам не спатрэбіцца. Але вось у гэтым фонд інфа і вось тут можна замяніць, напрыклад, па тыпу якая дыстанцыя паміж літарамі можна замяніць. І вы можете сплюшчыць трошкі шрифт, калі вы жадаеце. То бок у вас ёсць магчымасць трошкі кантраляваць гэта ў гульне, выкарыстоўваючы вось гэта ўсё. У дэфолтным варыянце пры звычайнай змене просто 1 у 1 вы можете пакінуць на гэтым моманце і ўсё. Вось. Ёсць адна яшчэ секцыя, трошкі асаблівая, якая насамрэч ні на што не ўплывае. Creation Settings. Creation Settings паказвае, выкарыстоўваючы якія налады быў створаны гэты шрифт. Вы можете гэта не замяняць. Вось гэты Creation Settings вы можете проста ігнараваць. Ён толькі для інфармацыі. У гульне ён сам не выкарыстоўваецца, самае важнае ўжо знаходзіцца ў іншым месцы. Знянацку пытанне, давай закидывай. Ось, дарэчы, мы скончылі з заменай гэтага файла. Мы зрабілі яго. Мы ўвесь гэты час, калі што, шрифты робім. Один шрифт. У гульне 10 шрифтоў. Калі не больш. 7-8 для асноўнай гульні, дыслектычных шрифтоў 10-34 яшчэ. Так. Ёсць у мяне файлік. Гэты файлік мы бяром зараз і запікаем назад у гульню. На Broken Sword 1 яшчэ 500. Глядзіце, як выглядае. Мы замяняем вось гэты файлік, Dobralight, які ў нас ёсць. Мы імпартуем дамп. Знаходзім наш, вось наш стрымерская папка. У нас ёсць JSON-овскі гэты файл, які мы ўжо замянілі. Гэта новый Dobralight, так, заменены. У выніку мы атрымліваецца. Dobralight адпраўляем у Dobralight, гэта наш зменены файлік. Ён як бы арыгінальны, як бы ў гульне, я толькі замяніў ім некаторыя радкі. Бярем яго, адпраўляем. Ён азначаны як мадыфікаваны. Адпраўляем Atlas яшчэ туды жа. Ідзем ужо ў плагіны, змяніць тэкстуру, загрузіць сюды load. Знаходзім наш Atlas, ён у нас PNG-шны файлік, які ёсць. І націскаем Open. Далей захоўваем гэта ўсё. Яшчэ раз націскаем Ctrl-S, каб захавалася. Ён папярэджвае, што патрэбна, калі патрэбна яшчэ закрыць гэтае акно. І тут яшчэ раз Ctrl-S захаваліся. Усё, закрылі. У нас у выніку запакавалася гэта ўсё ў гульню. Настаў момант, калі мы гэта правяраем. І зараз можа вызначыцца, што ні халеры ў нас не працуе. Зараз глядзім. Атрымалася, не атрымалася. А калі глобальным пацяпленні вінная магутная колькасць серверных у Грэнландіі, Акіяне і Ісландыі. Пам-пам-пам. Усё. Выключайце камп'ютары. Так. Глядзіце, у нас галоўнае меню, і у нас атрымалася атрымаць новы і новы. Памятаеце, мы правяралі тэкст. Віншую, у нас ёсць першы шрифт. Гэта новы шрифт у гульне, гэта ўжо не такі, які быў, ён просто падобны, і замяніліся ўсе шрифты, і мы зараз паўсюль, дзе гэты шрифт выкарыстоўваецца, можам замяняць любы замяняць любы тэкст. То бок гэта поўнасцю меню мы можам поўнасцю зараз перакласці. Давайте гэта зробім. У нас ёсць словы кантынуй, новы, вось гэта наша, загрузіць гульню, калаш, опцыі і выйсце. Так. Бяром. Ідзем да нашых. Я буду зараз больш актыўна Visual Studio Code карыстацца, таму што вельмі зручны інструмент, я вам рэкамендую карыстацца ім. У нас ёсць General Locked Polish, польскія гэтае слово, так? І мы бяром і замяняем, ну, будзем змяняць яго. Я зайду якраз такі Visual Studio Code. Шукаем. У нас кантынуй там было, так? Давайте яго і знойдзем. Кантынуй, вось яго. Замяняем на працягнуць.
там ён вялікімі літарамі, працягнуць. І, да рэчы, пачакайце-ка, гэта не тое. Бачыце, тут написано кнопка архетыпа. Гэта не тая штука. Нам трэба знайсці ў іншым месцы. Архетыпы, на F1 там нешта яшчэ. Галоўнае меню працягнуць. Бачыце, тут ёсць назва тэрміна гэтага. Галоўнае меню працягнуць. Замяняем тады на працягнуць, вось яго тут і замяняем. Працягнуць. Тут, да рэчы, адразу ёсць паблізу main-меню загрузіць, але давайте до конца праверым усе нашы радкі працягнуць, каб упэўніцца. Меню на кансолях працягнуць. Давайте на всякі выпадак таксама працягнуць. Што у нас яшчэ засталося? Пры захаванні нейкае яшчэ ўсплывае такое падобнае, але нас цікавіць галоўнае меню, правильно? Так, дзе оно? New Game Warning. А дзе? Я ж ужо замяніў, правильно, я ж таму не магу знайсці. Працягнуць. Галоўнае меню. Замяняем. Тут ёсць загрузіць таксама. Загрузіць. Так і будзе, няхай будзе. Загрузіць. Новая гульня. Новая гульня. Ён там канкрэтна ў гэтым месцы ён і так усё роўна бачна, што ён вялікімі робіць у любым выпадку. Таму я пішу абы-як. Тут не вельмі прынцыпова. Опцыі альбо налады. Налады. Давайте налады. Так, выйсце. Выйсце. Замянілі тэкст. Так. І. Галоўнае меню. Я не ведаю, што чаму тут ёсць. Давайте галоўнае меню. Гэта пытаецца ў самой гульне будзе. Галоўнае меню. Захаваць. Давайте захаваць. Захаваць. Што яшчэ ў нас? Кансолі, аўтасейв. Меню кансолях працягнуць. Ну, давайте вось гэта. Ёсць у нас гэты файлік зараз джейсонаўскі. Мы яго таксама ў гульню зараз фігакнем. І гульню трэба спыніць. Калі шрифты запакаваныя, тэкст змяніць ужо прасцей, як вы разумееце, так? Так, General Lockit, Polish. Мы бяром. У нас яшчэ трошкі будзе часу, я пакажу, як пераклад выглядае ўжо ў нашым выпадку. Таму што гэта, зараз гэтыя файлікі, тут шмат як бы па тыпу зменаў, і гэта тое, як будзе выглядаць для вас, калі вы пачалі толькі з самага пачатку. Вы можете потым рабіць для сябе нейкія зручныя рэчы, каб спрашчаць сабе гэтую рэдактуру, неяк арганізоўваць гэтую інфармацыю. Яшчэ мы так і робім, напрыклад, у нас трошкі арганізавана па-іншаму ўсё, і з гэтым трошкі прасцей працаваць. Бяром, гэта у нас General Lockit Polish, мы яго краналі, гэты файлік, ён тут так і называецца, General Lockit Polish, так? І мы яго запаковваем. Чакайце-ка, гэта мне асеты патрэбна адчыніць. Ідзем у гульню, диска дата, Streaming Assets, Asset Bundles, Windows, Lockits, шукаем, не Lockits, так, гэта Lockits, шукаем польскі, Lockits, адчыняем яго, і у нас ёсць General Lockit Polish, так, і яго сюды імпорт-дамп робім нашага стрімерскага файліка, General Lockit Polish, так, супала, захоўваем Ctrl-S, папярэджвае, што трэба закрыць і захаваць яшчэ раз. Захоўваем яшчэ раз. Заходзім у гульню. І глядзім на наша галоўнае меню. Гульня можа зараз паламацца, калі што. Ну, і калі я хоць 10 памылку зрабіў, яно зараз нахрен абваліцца. Яна не загрузіцца проста. Але не, загрузілася. Бачыце? І мы маем галоўнае меню. Я калаш прапусціў. Алера. Ну вы зразумелі, так? Калаш, добра, прапусцілі 10 калаш, але у астатнім я як бы пераклаў. У нас гатовае, амаль гатовае галоўнае меню. Давайте ўжо, каб мяне проста ў вока не тузалася на гэта. Бяром і замяняем апошняе слово яшчэ. Дзесьці тут ёсць калаш. Так, ось так. Ён будзе калаш альбо каляш. Калаш. По-моему, калаш. Вось гэта. І давайте яго... ну і больш супадзенняў няма. Бярам яго, зноў запіхваем. Ужо калі вы адпрацуеце гэтае дзеянне, вы будзеце проста з зачыненымі вачыма, таму што вы гэта мільёны разоў зробіце. Так, Lockits. Польскую. Зроблена у інфа. General Lockit. Імпорт-дамп. Паўтараем гэта ўсё тое ж самае, што рабілі. І запіхваем наш JSON файл General Lockit у польскую.
Захоўваем, зачыняем, яшчэ раз захоўваем, запускаем гульню. У нас у выніку з нуля мы замянілі шрифты, мы замянілі тэкст, і у нас можна зараз поўнасцю меню перакласці на беларускую. У іншых месцах выкарыстоўваюцца іншыя шрифты, для гэтага патрэбна заблакаваць іншыя шрифты, тады яны будуць там працаваць. І вы замяняеце, сядзіце, калі ўжо шрифты зроблены, у прынцыпе, вам іх патрэбна зрабіць адзін раз. Калі вы добра зробіце шрифты, то, в прынцыпе, ідэальны варыянт, вось, дарэчы, калаж замяніўся. Вось, вам патрэбна гэта зрабіць толькі адзін раз. І ўсё. Тады вы забываецеся на гэта. На жаль, за адзін раз у вас хутчэй зусім не атрымаецца. Вы будете забывацца што-небудзь усе, ну, са шрифтамі вельмі лёгка заблытацца, бо там шмат мелкіх дзеянняў. У вас могуць быць памылкі, у вас можа быць не загрузіцца гульня, у вас можа неправільны атлас не ў той файлік запакавалі, ну і гэтак далей, то бок пераблыталі дзесьці ў парадку дзеянняў. І тады патрэбна штосьці ўпраўляць. Але агульна вось яно гэта замена гульні. Як бы мадыфікацыя першага ўзроўня, тое, што я казаў. То бок вы замяняеце тое, што існуе ў гульне, на тое, што проста нешта сваё, пры гэтым пакідаючы ўсё астатняе так жа, як і было, каб гульня нават і не заўважыла падвоха ў гэтым. Ось, якія зараз, што я магу вам яшчэ паказаць? Яшчэ я магу паказаць тэкстурку. Тэкстурку будзе не вельмі доўга паказваць. У мяне ўжо гатовая тэкстурка ёсць. Глядзіце, усе тэкстуркі ў нас на кнопках, канкрэтна у гульне. Як замяняць тэкстуры? Тэкстуру мы насамрэч ужо толькі што замянялі, мы атлас замянялі, гэта таксама тэкстура. Вось. Але давайте зробім наступнае. Бяром, ідзем, шукаем у гульне тэкстуркі. У нас ужо ёсць малюнкі, і гэта не такая вялікая праблема. У замене тэкстур самая галоўная ваша праблема будзе якраз такі ў тым, каб яе намаляваць, я думаю. Ну, і калі вы валодаеце фоташопам, праблема няма, калі не валодаеце, ну, удачы. Вось. Замяняць можна і ў фоташопе, можна замяняць хоць у пэйнце. Галоўнае, каб намалявалі, правильно? Ідзем у гульню, так? Ідзем у дыска-дата. Гульню патрэбна зачыніць, каб мы не бянтэжылі. Так, Asset Bundles, Windows. У нас ужо вядома, што яно ў малюнках, таму што мы даведаліся гэта з мода, і як бы я ўжо ведаю адразу. Але вам, магчыма, таксама прыйдзецца шукаць у сваёй гульне, дзе канкрэтна малюнкі гэтыя захаваны. Яны могуць быць захаваны дзе нахрен заўгодна. Так, як раскідана ў дыск Elysium, гэта яшчэ пашанцавала. Гэта вельмі ўдала, таму што яно ўсё тэматычна раскідана. Дарэчы, я тут ужо падкідаў сваіх новых папак. Нас цікавяць польскія, правільна? Мы замяняем польскія. Адчыняем. Там тэкстурак на 17 мегабайт. І вось розныя кнопкі, так? Там ёсць кнопка по тыпу назад. Шукаем яе, але, дарэчы, мы можам паглядзець. Я магу падглядзець у сябе, але давайте спрабуем знайсці. Што бы я зрабіў, калі бы вы не ведаеце такі, а што тут нахрен увогуле адбываецца? Бяроце, адсартуеце по тыпу, бяроце тыпы тэкстур, тэкстур канкрэтна, тэкстуры 2D, так? Бяроце гэта ўсё выдаляеце. Ідзеце ў плагіны. Бачым адразу цэлую групу, экспартуеце ўсе тэкстуры. Можна PNG, можна TG, у нашым выпадку PNG няхай будзе. Я іду зноў сваю папку стрымоў. І тут у нас робім images просто. Папка была. Images. І у яе ўсё распакуем гэта. Ён гэта робіць, ён гэта зрабіў. Ідзем у images, і вось яны нашы ўсе кнопачкі, бачыце? Усе. Яны выглядаюць, гэта размыццё, дарэчы, у гульне. Яно зроблена толькі на ўзроўні тэкстур. Там ніякага фільтра наверх няма. Гэта выключна тэкстурка. Так выглядае. Прыгожы такі па тыпу эфект фотоапарата, вось нешта такое. Давайте нам патрэбна замяніць вstage, вось гэтае па тыпу назад. Мне падаецца, копіі яе няма нідзе, так? Закончыць розныя варыянты. Вось гэта, напрыклад, у пачатку гульні, калі там верш такі з'яўляецца тэкстурка таксама. Ёсць яшчэ цікавае месца тэкстурак, давайте вам яшчэ пакажу. Вось гэта, калі там захаванне, па-моему, адбываецца, або нешта такое, на баку таксама вось размытая такая штука ёсць. На мапе ёсць вось гэтая тэкстурка таксама ідзе. Кнопкі. Гэта момент, калі вы гулялі ў гульню і ведаеце момант з машынай, спойлерыць не буду. Машына, і вось з машынай гэта таксама тэкстурка, і гэта таксама ўжо перакладзена, дарэчы. Вось у гульне. Я спадзяюся, што там ніякіх праблемаў няма, таму што ёсць, як вызначылася, некаторыя тэкстуркі трошкі палезлі, патрэбна іх выпраўляць. Гэты момант я не правяраў, у самой гульні не бачыў, ён перакладзены, але я спадзяюся, ён нармальна выглядае, таму што я не правяраў проста.
Для гэтага патрэбна ў самой гульне дабрацца да гэтага моманта. Гэта момант, калі вы знаходзіце колькасць абутку, пара абутку на зямле адбіткаў. Я не буду вам казаць, дзе гэта знаходзіцца, калі вы не гулялі. Гэта можа быць спойлерам. З ім таксама ёсць праблемка невялічкая, дарэчы, трэба будзе выправіць. Там трошкі наша тэкстура, мы перамалявалі яе, але яна неяк палезла ў бок з гішпанскай. Халера яго ведае чаму. Ой, будзем разбірацца яшчэ. У выніку гэта розныя моманты гульні. Вы можете кнопкі гэта перакладаць. Мы зараз заменім адну толькі тэкстурку. Я ўжо ведаю, што гэта стейчык, это button back PL. Шукаем button back. Конкретно, где-то там. Button. А оно не по гэтых самых, не по алфавиту. Так, давайте тут так знойдем. Нижнее подкресліванне там было, альбо не. Так, нижнее подкресліванне. Button back PL. Вось она на самом версія. Замест яе уставім іншую тэкстурку. Выбачай. Так, не, пачакайце-ка. Гэта спрайт, не тое. Вось, тэкстура. Змяняем тэкстуру. Окей. Load. І ідзем шукаць. У мяне ёсць ужо гатовыя, таму тут у гэты момант адбываецца магія, што вы береце і малюеце правільны варыянт. Я у нашым перакладзе забяру ўжо гатовае і ўстаўлю вось пераклады нашы на беларускую назад. Бяром, захоўваем, яно ўжо намалявана, захавалі. Захаваны, усё. Заходзім у гульню. Новая гульня, і ні халер не замянілася. Чаму? Я забыўся дзесьці націснуць сейф? Альбо што? Так, я забыўся націснуць сейф у канцы. Я спадзяюся, зараз я гэтым не зламаў гульню. Такое магчыма. Ну, дарэчы, калі вы ўзаемадзейнічаеце з файламі, якія ў гульне, вы тэарэтычна можете зламаць гульню, таму вельмі абавязкова не забывайце зачыняць гульню, захоўваць свае змены, рыхтаваць, можа быць, запакоўваць усё ў адзін файлік і файлік толькі закідваць у гульню. То бок я зараз раблю на жывую, на самой гульне, і гэта не вельмі добра. Бачыце, у нас замянілася назад. Я віншую. У выніку я вам паказаў усё, што вам неабходна, каб перакласці. Вы не бачыце? Вы ж не бачыце кнопку назад. Я халера, я паглядзеў на прадпрагляд. Давайте-ка я вам кажу. Тут глядзіце. Ну так, вось она. Кнопачка назад. Вось она, наша кнопачка назад. Яна замянілася, і ў выніку яна на месцы, так? Тэкстуры у выніку вы ведаеце, як перакладаць, замяняць шрифты. Гэта самае важнае для нас, для карыстачоў кірыліцы. Таму што хутчэй за ўсё вам прыйдзецца іх запакоўваць. Вы можете замяніць тэкст. Вам патрэбна гэта з шрифтамі, патрэбна паўтарыць тое ж самае з усімі шрифтамі ў гульне. З тэкстам гэта замяніць увесь тэкст у гульне. Вось. З тэкстуркамі замяніць усе тэкстуркі ў гульне. У залежнасці ад таго, якая гульня, гэта могуць быць розныя намаганні, гэта можа быць па-свойму складана. І ў прынцыпе вось яно так і працуе. Далей ідзе ўжо толькі спрашчэнне і ўжо праца з тэкстам, альбо як па тыпу, што я яшчэ магу вам паказаць зараз, яшчэ ў нас трохі часу ёсць, я вам магу паказаць, як мы працуем з тэкстам, як ён у нас выглядае, і мы ўжо зрабілі для сябе зручную тэкстуру. Зараз я вам дыялогі пакажу, як яны выглядаюць у гульне, і вы зразумееце, што зроблена як і наколькі гэта вялікая розніца. Так, а што калі агульнымі намаганнямі зрабіць такі сервіс, дзе, напрыклад, хтосьці дастае тэксты, якія трэба перакласці і выкладвае на сервіс, альбо жадаючы можа зарэгістравацца і дапамагчы з перакладам. Напрыклад, чэл увайшоў на сайт, далучыўся да якога-небудзь праекта, яму таска падае, каб ён пераклаў фразу, потым наступную і гэтак далей. Калі таска будзе завершана, стваральнік можа спампаваць агульны результат. Так можна не толькі для гулін, напрыклад, рабіць, а яшчэ для чагосьці. Ёсць такі сайт, і зараз у яго нават ёсць абмежаванне, проста па памерах дыска Elysium яго недастаткова. Хлопцы з гэтым самым, з Ведьмаром выкарыстоўваюць яго. Як жа ён? Я зараз просто пагуглю яго. Translation site. Давайте, можа, мне падкажа. Не. Веб-сайт Localize. По-моему, не ён. Можа, Localize. Не ён. Карацей, ёсць сайты такія,
Вы можете, ну, просто глядзіце, кожны арганізоўвае краўдзін, вось краўдзін. Краўдзін, ён неблагі вельмі, але ў яго ёсць абмежаванне. Можна, калі ласка, на галоўную старонку? Вось, ён неблагі, але мы адмовіліся ад яго. Таму што, па-першае, памеры нашага тэкста гіганцкія. Па-другое, у нас есть структура дыялогаў, і нам патрэбна ведаць, што якую фразу за якой кажуць. Плюс у нас ёсць яшчэ абмежаванне там, па тыпу вы не можете больше за 3000 радкоў зрабіць. То бок вы не можете скалировать гэта бясконца для працы вялікай колькасці людзей. І на вялікіх тэкстах. Там можна рабіць, там як бы робіцца на некалькі тэкстаў, але вам прыйдзецца ўсё роўна зрабіць нейкі інструмент, які з фармата краўдзін альбо з таго, што ён вам можа выдаць, запакаваць назад гульню. То бок усё роўна для кожнай гульні патрэбіцца свая штука, якая вось будзе выконваць канкрэтна гэтую тэхнічную частку. То бок тэарэтычна можна было бы ўсім сказаць, мы ідзем усе на адну платформу і робім толькі на ёй. Але няма ідэальнай платформы, якая бы падашла ўсім, а краўдзін, нават платная яго версія, раптоўна вельмі дорага вам абыдзецца. Краўдзін для вось бясплатная яна 6000 словаў. Ну гэта там не тое. Адна інтэграцыя 6000 словаў, гэта не зусім правильно, по-моему. Не, по-моему, якраз таки про словы. Калі вы жадаеце у месяц про версію, самая базовая, на 60 000 словаў вам не падыдзе. У нас у гэтым самым больш за 1000 словаў. Так? Нам бы на дыскалізм абышлася бы ў 163 еўра ў месяц гэтая платформа. Калі бы мы жадалі ўсё там памясціць. Таму ёсць абмежаванне. Практыка выкарыстання сайтаў калектыўнага перакладу гуртом паказвае, што ў выпадку з беларускай вынік або блізкі да працэнта, я так разумею, тут 0 хацеў дадаць туды. Альбо вельмі нізкая якасць. Дык не, глядзі, тут не гэтая штука краўдзін не робіць аўтаматычны пераклад. Ты туды закідваеш радкі, і патрэбна проста вось у цябе ёсць радок, і ты павінен гэты радок у іншы перакласці. І любы чалавек можа на гэтай платформе замяніць. Але зноў жа, у яго вельмі абмежаваная колькасць людзей, які, па-першае, абмежаваная праект, адзін праект толькі можа быць. То бок ты не можаш зрабіць мільён праектаў, напрыклад. Ты абмежавана колькасці словаў, і каманды, по-мойму, не абмежаваная, то бок каманда можа быць любога памеру. Прыйдзецца на кавалкі рэзаць і па чарзе іх перакладаць. Так, гэта магчыма, так на ведьмары і робяць. То бок яны закідваюць на краўдзін, выгружаюць, калі зрабілі кавалак, закідваюць новы. У нашым выпадку гэта як бы можна было бы рабіць, але шчыра, я зараз пакажу вам, як мы робім. Вось. Тэхнічная частка за яе адказны я, і як бы я з гэтым працую, але давайте я вам покажу, як гэта на нашым выпадку выглядае, таму што гэта дапамагае. Давайте я покажу вам спачатку, як гэта выглядае ў гульне, калі вы нічога не зробіце. Я зараз вам адчыню файлік з дыялогамі. Што ёсць? Распаковваем, літаральна паказваю самой гульне. Ідзем у Disco Elysium, Discodata. Windows. Што у нас? Гэта Lockets. Lockets, і, дарэчы, таксама польскі, той же самы, мы вельмі блізка былі каля дыялогу. Дыялогі тут літаральна блізка ляжаць, дыялог з Locket Polish, так? І давайте я яго экспартну, дамп, JSON-чык закіну у нашу папку і пакажу вам яго. Як выглядае без зменаў? Гэта вось так. Дзе яно там? Дыялог з Locket Polish. Зараз ён здаравенны файл, гіганцкі па памерах. Глядзіце, гэта той же самы JSON, ну я яго JSON распакаваў. І у нас ёсць радок, у якога ёсць нумар і ёсць фраза. Штосьці не так з маім стылем, гэта першая фраза ў дыялогах тут. Потым, так, у любым выпадку нам патрэбна вяртацца да следства, ідзем. Разумееце, гэта фразы з розных момантаў гульні абсалютна перамешаныя, без аніякага кантэксту, невядома хто кажа, калі кажа, у якім выпадку. У некаторыя кароткія фразы просто немагчыма просто зразумець нават. І ў выніку у вас просто пераблытаны набор тэкста, пры гэтым яшчэ раздзелены, кожны радок раздзелены, вам патрэбна нармальна так прагартаць, каб пабачыць. Гэта так выглядае тэкст ва ўсёй гульне. Тут да халеры яго гіганцкая просто колькасць, вы бачыце злева падлік радкоў. Радкоў у файле так 1 252 000 радкі, но гэта не сам радок асабісты, вось гэта на ўвесь файл. Таму атрымліваецца, што гэта не той варыянт, якім вы жадалі скарыстацца, і тут патрэбна неяк гэтым працаваць. Так,
Памножыць на месяцы працы і выходзіць, што кошт перакладу ў краўдзін будзе адпаведны кошту распрацоўкі самой гульні. Такое магчыма, так. Я ў курсе, што краўдзін, я так разумею, веб-кат тулза. Праблема, што ва ўсіх прыбеганцаў свае ўяўленне пра правільную белмову і клалі яны болт на любыя інструкцыі. Гадкоў гэтак з 8 таму апрабавалі ўсё на бел перакладзе з тым. Усё было ошань плёха. Добра. Ну, разумееш, як бы тут патрэбна такая штука, як рэдактура ў канцы. У любым выпадку патрэбна рэдактура. Маё меркаванне, выпраўляць прасцей, чым рабіць. Ну, па тыпу рабіць з нуля. Таму, так як мы працуем, мы пераклалі з аўтаматычны пераклад у нас ёсць. Ён месцамі вельмі дрэнны, просто кабзда, просто немагчымы. Але сэнс у тым, што калі ты бачыш перад сабой радок неправільны, ты ведаеш даволі відавочна, што ў ім няправільна, і яго прасцей выправіць тады. Вось. Ноутабіноід, і была магчымасць рабіць шмат варыянтаў, і нейкі мадэратар перакладу потым проста абіраў, якой пакінуць. Не ідэальна, але што рабіць? Ну, так, гэта таксама варыянт. То бок, кожны шукае свой інструмент, ідэальнага інструмента не існуе. Я вам скажу, калі б ён інставаў, мы бы ўжо ўсе ім карысталіся. Я пакажу, як мы робім. Давайте, можа, дарэчы, у нас тэксту даволі шмат, давайте я лагатып пакуль. Вельмі падабаецца мне гэтая штука у нас. Давайте яе запихнем пакуль права ўверх. Вы бачыце, там спіс узнагарод будзе перакрываць? Ладно. Вось так. Вось так будзе. У нас злева просто ў асноўным усё будзе адбывацца. Глядзіце, як у нас выглядае. Гэтай дыялогі ўсе радкі абсолютна пераблытаны, без ніякага парадку, ніякая мова, акрамя польскай, тут няма, і для таго, каб вам спалучыць іх, патрэбна шукаць вось па гэтых лічбачках, шукаць такой жа ў іншым файліку. Альбо ёсць сайты, каб я... як же ён называўся? Давайте Disco Elysium. Elysium Dialog. Не? Не знаходзіць? Ну ладно, халера з ім. Ёсць проста сайт, які трымае, ў прынцыпе, усе дыялогі Disco Elysium і паказвае іх візуальна. Нам патрэбна нешта такое было для таго, каб можна было з гэтым працаваць зручней. Што, як гэта выглядае зараз? Давайте пакажу. В прынцыпе, увесь праект можна тут адчыняць. Праект, дарэчы, вось гэта, тое, што мы працуем над перакладам, да яго далучыцца можа любы жадаючы. Калі вы жадаеце, тады і далучайцеся. Файлы, калі вы не жадаеце далучацца да пераклада і лічыце, што вы можаце зрабіць лепей, гэты увесь пераклад у вольным доступе знаходзіцца. Я зараз нават праз інкагніта зайду, Disco Bell Translation, я вам спасылку нават скінуў. Увесь гэты праект ёсць на GitHub. Вы можете яго сабе забраць і зрабіць сваю версію, і я вам ужо паказаў, як гэта робіцца. Калі ласка, можете забіраць. Вы можете зрабіць сабе сваю версію, паляпшаць яго. Можете сачыць за прагрэсам самого пераклада адтуль жа. Тут у нас спачатку з'яўляецца рэліз на GitHub, а потым я выкладаю яго на Nexus Mods, звычайна затрымка ўсяго за паўгадзінкі. Вось, Fadeco UK. Так, вось про яго гаворка. Так, я пра яго і думаў. Вось гэта сайцік, калі вам цікава канкрэтна Disco Elysium, то вы можете шукаць любую рэпліку. Адзінае, шукаю толькі па-ангельскай, і вам прыйдзецца, я не ведаю, RCM давайте, вось так. І знаходзім фразы Кіма Кіцурагі і... Зараз, як там у дыялог? У дыялог вось так. І фразы ідуць далей. То бок вы можете тут глядзець, што да чаго прыводзіць і гэтак далей, ад гэтай рэплікі рухацца назад і далей, пераходзіць да іншых і карцей як бы глядзець. Як у нас працуе? Мы сайтам карыстуемся, але як хутчэй справачнікам, такім просто паглядзець, стимбрыць. Ну, калі жадаеце, бярыце. Я буду шчаслівы. Просто я думаю, што лепей далучыцца просто да каманды на нашай, і вы можете дапамагчы, таму што ў нас уже наладжаны працэс. Калі вы лічыце, што я раблю ўсё не так, вось яна вам аснова. У гэтым стрыме літаральна ўсё, што амаль усё, што я карыстаю, там, мне падаецца, толькі мелкія рэчы, вы можете далей ад гэтага праекта, там нават скрипты, якімі я перакладаў аўтаматычна, гэтыя скрипты там таксама ляжаць, вы можете скарыстацца імі, калі разбярэцеся, якімі карыстацца, таму што іх пісаў я для таго, каб адзін раз прагнаць, і там такая дурасць напісана, што мне трошкі сорамна за яе, але я рабіў на адзін раз, па тыпу адзін раз скарыстацца і забыць. Вось, так што там нават ёсць пераклады для пераклада на OpenAI, гэта ўсё. Гэта літаральна, гэта праект, гэта ўсё, што ў нас ёсць. Гэта проста ўсё самае на працягу ўсяго праекта, што было. А тэкст дыялога выглядае так. У нас зараз кожны дыялог, усе 573 дыялога, бачыце,
573 файліка. Яны раскіданы ў кожны дыялог паасобку. Вы, калі жадаеце далучыцца, то вы бярэце сабе нейкі файлік, і гэты файлік увогуле адну рэпліку. Давайте знойдзем нейкі іншы. Вось. Дарэчы, давайте нейкі, які ўжо перакладзены, так? Напрыклад, першы самы дыялог у гульне з старажытным рэптыліем мозгамі. Рэптыліі мазгі у нас увогуле перакладзена зараз. Глядзіце, тут ёсць, што ў гэтым файліку. Яно ўжо зроблена як бы для карыстання, так? Так, любы прафесійны софт каштуе дорага. Насамрэч не, падпіска на кракадзіл нават на год будзе куды танней камерцыйнай цаны перакладу. На піраткі пераклад працаваць будзе? Так, будзе. Адзіная умова, вам патрэбна The Final Cut. Таму што ў іх было две версіі. У Discoridium ёсць две версіі. Версія, якая выйшла ў 19-20 годзе, і праз год яны выкацілі The Final Cut з перакладамі. Мая канкрэтная версія, і зараз вы можете набыць толькі The Final Cut. Калі, просто там две розныя версіі Unity выкарыстоўваюцца, якія не сумяшчальныя паміж сабой увогуле. Таму вам для таго, калі вы пажадаеце змяніць нешта, калі вы паспрабуеце накласці мод на старую версію, ён просто не спрацуе, таму што просто па-іншаму ўсё запакавана. Трэба ўжо бегчы. Дзякую велічэзна за цікавы стрым, потым яшчэ трэба ў запісе паглядзець будзе. Бывай, добрага табе дня. Так, глядзіце. Што ў нас? Гэта размова з рэптыліем мозгам, так? І як у нас гэта працуе? Перад вами ёсць таксама таксама JSON-амі мы карыстаемся, такі ж фармат, я ўжо тлумачыў, як ён працуе. У нас атрымліваецца дыялог у пачатку гульні пачынаецца з таго моманту, як галоўны герой спрабуе прыйсці ў сябе, там просто ідзе цемра і размова ўнутры сябе з старажытным рэптыліем мозгам. Рэптыліямі мазгамі. Вось. У нас ёсць трошкі інфармацыя кантэкста па тыпу першая мара, і якраз такі тое, што ёсць у гульне, гэта тлумачэнне таго, што адбываецца ў дыялогу. У нас ёсць кожная рэпліка, вось яна, гэта адна рэпліка. Адзін аб'ект як бы рэплікі, давайте яе спалучу. Бачыце, зноў жа гэта у нас фігурныя скобачкі. Вось, у нас ёсць інфармацыя аб тым, хто кажа гэта, які актор кажа гэта. Каму кажа, ён кажа гэта, чамусьці гульня лічыць, што ён кажа гэта лімбічнай сістэме, але я не ведаю чаму. Вось, гэта так, для інфармацыйнай кантэкста, так? І у нас ёсць 3 варыянты тэкста. Ангельскі, арыгінальны, польскі, з якога шоу пераклад, і трэці беларускі. Калі вы жадаеце змяняць тэкст, то вы просто ідзеце ў гэту беларускую і змяняеце рэпліку. Чытайце, як яна гучыць, у вас перад вачыма, як ён гучыць у арыгінале, вы змяняеце гэты тэкст, альбо бачыце, што ён не спалучаецца, альбо дурны нейкі. Перакладаеце гэтую рэпліку. Ідзіце далей. Далей у нас ідзе гэтую штуку ўкладваць, там гэта ж дрэва, правильно? І гэтая рэпліка вядзе да наступных рэплік. І у нас ёсць тут спасылачкі лінкс. Мы ідзем далей, і наступная рэпліка у нас гэта ніколі. Давайте зачытаю тэкст пачатка гульні. Нічога няма, толькі цёплая спрадвечная цемра. Твая свядомасць павольна ў ёй ферментуецца, не большая за зярнятка соладу. Табе больш не трэба нічога рабіць. І потым ідзе фраза асабіста, ніколі. І потым кажа, а ніколі. І потым у нас галоўны герой уступае. У нас галоўны герой уступае з 2 рэплікамі. Давайте я тут пазварочваю, каб іх было бачна добра. У героя, галоўнага героя ёсць 2 варыянта развіцця дыялога. Ты можаш абраць варыянт ніколі, і альбо просто не існаваць далей. Вось 2 варыянты, які кажа ўжо мы, то бок актор тут адназначаны ты. Гульня звяртаецца да гульца літаральна ты, просто паўсюль. І вы можете просто вы змяняеце тут тэкст, то бок вось я замяніўся яго на такі, а потым я гэта ўжо запакую ў гульню. У мяне ёсць хуткія рэчы, якія хутка запакоўваюць гэту гульню, і мне патрэбна, каб запакаваць гульню, калі не шрифты, не тэкстуры, а вось гэта, 10-5 хвілін. 5-10 хвілін. Я потым магу гэта адправіць як новую версію. Насамрэч, калі пераклад справа некалькіх перакладчыкаў, у канцы ўсё адно лепей, каб нехта адзін пераправерыў тэкст і прывёў яго да аднаго стылю. Нават у кнігах траплялася, што ў першым томе нешта перакладаецца так, а ў апошнім тое ж самае нешта інакш, і гэта псуе тэкст. У нас ёсць для гэтага рашэнне. У нас, я кажу, у нас уже наладжаны працоўны працэс. У працоўным працэсе у нас ёсць, мы карыстаемся, ствараем свой гласарый, і ўвесь тэкст пераправяраецца 1-2 чалавекамі. То бок, заўсёды правяраецца як мінімум 1-2 чалавекамі, а потым я яшчэ перачытываю гэта ўсё, і потым толькі дадаю ў наступную версію. Звычайна, ад нашай каманды ў мяне ніякіх пытанняў увогуле няма, настолькі ўсё файна, таму мне дакапацца амаль няма да чаго. Так што тут у нас 2-узроўневая праверка ідзе.
Праверка ад іншых перакладчыкаў і праверка ад мяне ў канцы. Так што, ну, гэта ўсё выкарыстоўваецца. У ідэале, каб гэта нехта ўвогуле не займаўся перакладамі і быў мовазнаўцам. Ну, у ідэале так, але глядзіце, ну, пруфрыдер. Глядзіце, гэта нармальна, гэта добрая думка. Тут пытанне, што ці ёсць у вас такі чалавек у камандзе. Таму што, ну, у любым праекце, як вы робіце, вы залежыце ад таго, якія рэсурсы у вас ёсць. Мовазнаўца не перакладчык, так. І мовазнаўца можа нарэкамендаваць таго, чаго, ну, не патрэбна ўвогуле. Гэта, разумееце, гэта вельмі спрэчны зараз момант, таму што вы заўсёды будзеце сыходзіць з таго, што якія рэсурсы у вас ёсць. І я скажу, нават калі вы не мовазнаўца, нават калі вы не перакладчык у душы, нават калі вы не ачмурэнна там нешта пішаце, так, перакласці гульню на беларускую, нават як, гэта, ну, я разумею, што, напрыклад, для Disco Elysium гэта прынцыпова, але для некаторых гульнян якасць і ідэальнасць перакладу не настолькі важна. Калі мы будзем перакладаць якую-небудзь гульню як Crypt of the Necrodancer, вам перакласці патрэбна будзе радкі, якія не абавязкова супер важныя. Яны ўсе не вельмі важныя. Там месцамі толькі важна, каб вы вершамі нешта зрабілі, а для гэтага ёсць сайт для пошуку проста рыфмы. Вось. Так што рабіце так, як у вас атрымліваецца, тымі рэсурсамі, якія ёсць. Калі хтосьці прыйдзе і скажа, што давайте пераробім, ну, я па тыпу, ты зрабіў херню, ды калі ласка, вы ж займаецеся модынгам, вы ж не вам, ну, вы не займаецеся афіцыйнай хернёй, як бы. Да нават калі афіцыйнай, рабіце так, як робіце. У вас ёсць каманда, у вас ёсць людзі, якія могуць палепшыць пераклад. Добра. Няма людзей, якія не могуць палепшыць пераклад. Ну і халера з ім. Зрабіце так, як робіцца, і калі хтосьці пабачыць вашу працу, выпраўляць заўсёды прасцей, чым рабіць. Разумееце? І таму вы нават пасля вашай працы, калі нехта жадае выправіць гэта, няхай выправіць. Ды калі ласка, калі ён паможа палепшыць гэта, ідэальна, цудоўна, усе выйграюць ад гэтага. Таму і вас я натхняю на тое, каб калі жадаеце далучыцца да перакладу зараз, вось канкрэтна Disco Elysium, калі ласка, далучайцеся да каманды. Калі вы лічыце, што наша L-каманда робіць поўную херню, калі ласка, я даў спасылку я яшчэ пакіну на Ютубе пад гэтым відэа. Вы можете там забраць яго і зрабіць так, як патрэбна, калі вы не гатовы працаваць з намі. Я не супраць. Паляпшайце. Паляпшайце, калі жадаеце. Калі вы можете зрабіць гэта хутчэй і эфектыўней і якасней, добра, рабіце. Калі вы лічыце, што не зможаце ўпісацца ў каманду, альбо мы неправільна нешта робім, можете гэта зрабіць эфектыўней. Мы ўсе выйграем ад гэтага. Усе выйграюць. Я выйграю, вы выйграеце. Ты, хто робіць пераклады, выйграюць. Усе выйграюць. Цудоўна. Усе мы будзем потым насалоджвацца Disco Elysium на беларускай на той максімальнай якасці, якую мы можам ну, зрабіць. Не ўспрымай гэта на сябе проста філасофствам. Не, я гэта, разумееце, я над гэтым думаў. Ну, па тыпу, гэта думкі, вы кранаеце тыя думкі, над якімі я думаў. Я думаў, як паставіцца да пераклада. І гэта важна было для вырашэння таго, што я жадаю, ну, чаго я намагаюся сваёй мэты. І мая мэта была зрабіць пераклад хаця бы аўтаматычна. А потым, наколькі мяне хопіць, калі ніхто не дадасца, калі я буду над гэтым працаваць адзін, нікому нахрен гэта будзе нецікава, я буду рабіць да таго моманту, пакуль у мяне хопіць запалу. Зацікаўленасць вышэй, чым я чытаў, лічыў. А аўтаматычны пераклад атрымаўся лепей, чым я чакаў. Людзей далучылася больш, чым я чакаў. Быў бы я шчаслівы, калі дадасца больш людзей, буду шчаслівы. Вось, але нават у гэтым стане яно ўжо зайшло значна далей, чым я разлічыў, і гэта натхняе мяне працягваць далей. Так што і я жадаю вас заразіць гэтай жа халерай. Так што займайцеся перакладамі, якімі жадаеце, займайцеся тым, што вам падабаецца, і вы будзеце заўсёды на правільным шляху. Так, я не прачытаў яшчэ паведамлення. У ідэале трэба мець цыкла TEP, Translator, Editor, Proofer. Звычайна у нас ёсць толькі першая частка ланцужка. Ну, як ёсць. Па тыпу, як ёсць. Нават у прафесійных студыях не заўсёды ёсць поўны цыкл. Далёка не заўсёды. У большасці перакладчыкаў ёсць толькі першая штука. А афіцыйных перакладаў эдітараў няма. Вось, эдітарамі максімум з'яўляецца проста нейкі чэл з каманды, якому не пашанцавала. Альбо з найбольшым аўтарытэтам на гэтую тэму. Гласар не заўсёды дапамагае. Напрыклад, нехта перакладае at the end, як напрыканцы, нехта як у канцы. А лепей, каб было аднолькава. Не заўсёды. Гэта важна, калі гэта важна, Пурбай.
Напрыканцы можна выкарыстаць, нехта можна выкарыстаць у канцы. Справа ў тым, каб гэта было, калі гэта важна для гульні, напрыклад, калі гэта гульня перакладае, напрыклад, выкарыстоўвае гэта як такую, ведаеце, біт, карацей, яна заўсёды паўтарае гэтую фразу некалькі разоў у розных выпадках, каб падкрэсліць нейкую халеру, напрыклад, у некалькіх фразах. Вось гэта тады важна. Напрыклад, табе скажа за гэтай фразы, бывае такое, што, напрыклад, галоўны злодзей раскрыўся таму, што ён паўтарыў тую ж самую фразу, якую чулі, як кажа толькі гэты злодзей, напрыклад. І ён у канцы здаў сябе тым, што сказаў такую ж фразу. Калі вы такое прапусціце, гэта праблема. Гэта праблема. Таму што тады усе зразумелі, зараз усе ў пакоі ў гульне зразумелі, што ён сказаў тую ж самую фразу, і тады яны ўсе зразумелі, а той, хто гуляецца, не зразумеў, вось гэта правал. А калі гэта проста ў розных месцах перакладзена па-рознаму, гэта не важна. Важна гэта тады, калі гэта важна. Ну вось. Таму зноў жа стаўце сабе прыярытэты. У нас ёсць на нашым Discord, ну вось у перакладчыцкай, у нас ёсць спіс тых рэчаў, на якія мы арыентуемся у першую чаргу. Разумееце? У нас ёсць мы гатовыя хавіраваць некаторымі рэчамі дзеля таго, каб, напрыклад, захаваць сэнс гульні, напрыклад, каб гулец разумеў, што адбываецца. Гэта ўвогуле на першым месцы. Вось, каб гулец не згубіўся, каб гулец разумеў, што ён збіраецца зрабіць, што збіраецца зрабіць яго персанаж у гэты момант, да чаго прыводзіць яго дзеянні. Дакладна іх як бы, як гэта, translate to them, карацей, перадаваць яму гэтыя веды. Гэта вось важна. Вось такое. Гласарык для таго і патрабуецца і ствараецца, каб забяспечыць аднароднасць. Так, і ў нас ёсць гласарык, ён у асноўным ён сканцэнтраваны на ўсім. І, ну, як бы, і назвы здольнасцяў, і думак, і персанажаў мясцовасці, чаго там толькі няма. А пры гэтым ёсць некаторыя выпадкі, калі проста фраза можа быць нікуды не ідзе, яна таксама ў гласарыкі, гэта ўсё ёсць. Вулчара зразумела. Вельмі смешна. Вулчара, дарэчы, і кантралюе гэты галасарык. Галасарык гэта яе, ну, як бы, яе адказнасць асноўная, яна ў нас галоўная па галасарыку. Вось. Дзякую вялікі Вулчары за тое, што кантралюе. Вось. Добра, што я яшчэ вам магу паказаць? Ну так, то бок змена тэксту літаральна у вас зводзіцца ўсё да, калі вы займаецеся гэтым з намі, то у вас зводзіцца ўсё да таго, што вы рэдагуеце вось гэтыя ўсе радкі беларускія, захоўваеце, потым яны правяраюцца парай людзей, як мінімум, а потым ідзе яшчэ да мяне і адпраўляецца ў новую версію. І вы бярэце проста па дыялогах. У нас яшчэ, ну, акрамя дыялогаў ёсць вось гэтыя менюшкі, якія мы сёння перакладалі. Яны таксама недаўно былі рассартаваныя, то бок, напрыклад, здольнасці яны ў сваём файліку, акторы ўсе поўнасцю, акторы, якія ёсць у гульні, яны таксама ў сваім асабістым файле. Мясцовасць нейкая. Адзінае, што не на ўсе іх ёсць ангельская, ну, зараз увогуле не на ніякі, але на некаторыя я нават і не ведаю, дзе ў гульне шукаць ангельскі аналаг, ну, дзе яно там па тыпу сапраўды ёсць толькі польскі ў мяне, на жаль. Ось кнопкі, размовы кароткія, якія, ведаеце, ў гульне можна ціснуць на што-небудзь, і у вас кароткая размова, проста фраза з'яўляецца, яна не паўнавартасная размова. Ось такія таксама свае прадметы асабіста тут раскідалі. Гэта ўсё насамрэч, ну, раскідана, ну, у гульне, як вы бачылі, ну, месіва поўнае. Тады гэта мае быць вельмі вялікі галасары, звычайна там усё ж нейкія спецыфічныя тэрміны. Ну, глядзі, Пурбай, просто ёсць, да ўсяго ёсць межы. Тут у любой працы вельмі важна, дакладнасць важна, але не пераўтварайце ў гэта ў бясконцую кашмар, як у Алана Вейка, што вы сядзіце, выпраўляеце, і выпраўляеце зноў, і выпраўляеце наверх, і праўку яшчэ адну накідваеце. Выпраўляць патрэбна, але рабіце гэта ітэрацыямі. Вось, рабіце, у вас ёсць паляпшэнне, гэта паляпшае пераклад? Добра, зрабілі палепшый пераклад. Калі патрэбна, вы вычытаеце яшчэ, ідзіце далей, калі у вас асабіста, калі у вас шмат тэкста. Таму што калі вы будзеце кожную даводзіць да абсалютнага нейкага перфекцыянізма, вы ніводную тады фразу не перакладзеце, вы перакладзеце 3 фразы і зламаецеся. Рабіце так, як робіцца спачатку. Палепшыць, калі гэта проста паляпшае пераклад, ну, то бок робіць пераклад лепей, гэта ўжо добры крок. Вы ўжо зрабілі добрую працу, вы малайчынка. Адпраўце гэта ў новую версію, працягвайце далей. Так. Варыятыўнасць адно, мазаічная шизофрэнія персанажаў праз яе зусім іншая, бо калі герой зараз кажа высакапарным штылем,
праз фразу як гопнік, а потым без нагоды пачынае сыпаць архаізмаў, это так сабе радасць. Годна, ну гэта правильно. Ну, таму вы... Але гэта зноў жа, ну, як бы, нават калі яго мазаічная шизофрэнія, гэта лепей, чым, ну, калі ў яго стылёва трошкі адрозніваецца, гэта не настолькі дрэнна. Это можна палепшыць, і над гэтым можна працаваць, але гэта не правал. Гэта так, праца ў прагрэсе. За перфекцыянізмам увогуле ніякі чужы пераклад не спадабаецца. Ну, гэта так. Там, для такіх людзей у мяне ёсць толькі рэкамендацыя гуляць у ангельскую версію. Ось. Ну, просто вы не будзе, няма ідэальных перакладаў. Яны не існуюць, забудьце. Іх просто няма. Просто не існуе. Гэта адаптацыя іншай сістэмы мовы у любым выпадку. Іх просто не існуе. Вы забудьце, няма ідэальных перакладаў, просто не існуе такой штукі. Усё астатняе гэта спрабуе наблізіцца. Калі б у нас была, калі бы ідэальны пераклад было зразумела, як зрабіць любому, то, ну і пытанняў наконт гэтага не было, то тады бы у нас увогуле не было бы спрэчак на гэту тэму. Ой, свой будзе самы жудасны. Вы свой ненавідзець будзеце больш за ўсё. А трэба было ў дзяцінстве набыць дыск жорсткіх герояў. Ды глядзіце, якая праблема. Я-то не магу пагуляць у персону у арыгінале на японскай. У мяне ведаў японскай не хапае на гэта. Там у гульне у палову персонажу мазаічная шиза. Дарэчы, мяне ратуе, я ўвесь гэты час займаўся тэхнічнай часткай, і я толькі нядаўна ўзяў першы свой дыалог, я зараз яго нават рэдагую. Я ўзяў сабе адразу мерагаловага. Калі вы памятаеце, гэта чэл, які расіст, цёмнаскуры, які стаіць на браме на ўваход у порт. Вось гэты чэл, які кажа толькі капсам, я толькі пачаў, ну, гальштук яшчэ ладна. Просто гэты чэл, ён кажа вельмі дзіўнымі камбінацыямі, і там ёсць слова, якое не існуе нахрен. У яго шмат слоў, якія не існуюць. Дзесьці я яго бачыў, гэта было на 800-м, по-моему, радку. Я яго не так, по-моему, учора, пазаўчора нешта кранаў. Про камуністаў нешта. З вашым выміраннем, ваше выміранне, так. Не, пачакайце, гэта яшчэ не... гэта яшчэ... Гэта не тое. Я значна раней скончыў. Тое, што вашыя аэрапагіты, ось гэта дэгенераваная субкультура, не тое. Блін, дзе яно? Інды... Я, можа быць, учора просто я там круціў трошкі. Камуністы, карацей. Камуністы. Блін, ну, гэта, дарэчы, не мой пераклад. Гэта я ўсё яшчэ не... Не, гэта не тое. Тут ёсць, карацей, у ангельскай версіі фраза поўнасцю гучыць так. Яна ўжо перакладзена, гэта я яшчэ не кранаў, яно ў мяне захавана ў іншым месцы. Зараз. Містер Клэр, гэта чалавек, у якога ёсць візія і магчымасці. У яго ёсць воля, каб супрацьстаяць палікультурнаму капіталу. Штосьці, што ваше... ну, ён кажа яшчэ. Містер Клэр, гэта чалавек з візіяй і магчымасцямі. У яго ёсць воля, каб супрацьстаяць палікультурнаму капіталу. Штосьці, што вашая раса, вашая, як гэта, наівістычная, вось гэта вось слово, тут нямецкі ўвогуле пераклала аўтаматычным перакладам, наівістычная. Ведаеце, хто такія наівістычныя? Гэта па тыпу наіўныя, але ў стылі наіва. Гэта ёсць такія мастакі, якія робяць у наівізме, у стылі наівізма. Гэтага слова ў дачынення да камуністаў не мае аніякага ўвогуле. І гэтага слова ў ангельскай, у прынцыпе, просто выкарыстана наіўна, наів, так? Ну, яно ў ангельскай наів просто пішацца. Вось. І атрымліваецца, у нас ёсць слова, якога нахрен нідзе больш не існуе. Калі вы не разумееце... І ведаеце што? Я зраблю наівістычнае. Таму што калі вы яго нахрен не разумееце, гэта нармальна. У Disco Elysium шмат якіх персонажаў размаўляе такім чынам, што вы ні халеры, вы на ангельскай іх не разумееце, калі ён кажа па-ангельску. Таму што яны выкарыстоўваюць тэрмінаў, якіх нахрен не існуе. Вось. І гэта як бы асаблівасць. Разумееце? Асаблівасць гульні. І таму яны наівістычныя камуністы. Не наіўныя. Не. У ангельскай слове ёсць наіўны. Вось. Паляка таго там і ўвогуле яшчэ гаронцы кубак яшчэ пад пытаннем. Ёсць слово, у ангельскай ёсць слова наіўны, але стваральнікі не выкарысталі слова наіўны. Яны выкарысталі слова, якога не існуе ў ангельскай. І атрымліваецца, мне патрэбна выкарыстаць слова, якога не існуе. Наівістычныя камуністы.
Ён можа памыляць, ён просто можа не ведаць настолькі добра. Ён, дарэчы, кажа з акцэнтам моцным, ён можа не ведаць мовы просто. І таму ён кажа, ён выкарыстоўвае высакапарныя словы дзеля выкарыстання высакапарных слоў. Разумееце, ён такі вось персанаж. Цудоўны для мяне персанаж, я магу такую штуку рабіць і пакідаць так, як ёсць, па тыпу наівістычны на наівістик на наівістычны камуніст. Ось, але гэта так, гэта, на жаль, не той варыянт, не поўнасцю фраза, якую я зрабіў, яна ўжо па-іншаму выглядае. Ось, я там учора з коскамі трошкі калупаўся. Так, свой пераклад можа быць вельмі напружыць потым. Галоўнае гэта не засяроджвацца на гэтым вельмі моцна. Вось, вось так гэта выглядае, вось так гэта працуе. Таму я, в прынцыпе, мы ўжо трошкі пераходзім за мяжу, ну, на 15 хвілін ўжо затрымаліся. Ну, нават на 20 хвілін затрымаліся. Я бы ўжо скончываў. Давайте паглядзім, хто ў нас што робіць. Буду вас перадаваць далей. Дзякую вялікі, што прыйшлі. Калі я не ведаю, што яшчэ дадаць, мы паспелі насамрэч большую частку таго, што я жадаў зрабіць. Я жадаў зрабіць старонку, у пачатку планаваў, зрабіць старонку Disco Elysium, якая новая гульня, але я потым зразумеў, што ні халера мы не паспеем шрифты запакаваць, таму толькі адзін шрифт запакавалі. У прынцыпе, там усё тое ж самае. Ну, усё тое ж самае, на прыкладзе аднаго шрифта паказаў. Там патрэбна паўтарыць гэта з 8 шрифтамі, уважліва не пераблытаць нічога. У гэтым мэта. Вось. Добра. Глядзім у нас, хто чым займаецца, і я перадаю вас далей. Я жадаю вам адразу, пуль яшчэ шукаю, добрых выходных. Добра вам адпачыць, хто адпачывае. У нас нікога няма? Вось халера. Ну ладно, нікога няма, дык нікога няма. Я жадаў самага пачатку пераклада зрабіць, давайте ўжо тады, раз уж такая справа, і няма каму перадаць, то я буду закрываць гэта ўжо нейкім яшчэ гісторыяй пад канец. Я планаваў з гэтага зрабіць адразу гайд для тых, хто жадае далучыцца. Я спадзяюся, я ўсё ж такі яго зраблю, напішу і выстаўлю на кофе пост. Але пісаць мне лянотна. Я не вельмі люблю думкі у тэкст перавадзіць. Мне прасцей проста сказаць. Таму я скарыстаюся гэтым стрымом яшчэ для сваіх мэтаў, для таго, каб паказаць гэта ўсё. І можна будзе потым для тых, каму больш сціпла, скажем так, інфармацыю, каб не было гэтага бясконцага 3 гадзіны там з халерай словаў. Ось. Бладзякі, ну, чмурэлі. Зараз жа павінны, пайсці гуляць. Я патрабую. Ну ладно, не патрабую. Жадаю. Добренька. Пакідаю вас. Добрага вам дня.